Перад пачаткам выпуску хочу прарэкламаваць газованую воду Нептунас. Лепшая газованая вода пасля мінскай. Ты маеш на увазе мінскую чацвёрку? Што? Ну, Мінск 4 вода. Не, просто ёсць мінская. Ну так. Блакітная Так, такая. так. Не ведаю, мне неяк заўсёды было да струка што піць. Таму што я звычайна потым у гэтыя бутэлькі наліваю воду з-пад крана, з ёй хожу. У мяне просто маці ўвесь час, калі ў яе баліць жывот, яна п'е выключна мінскую воду і выключна без газу. То бок яна просто заставляе яе адчыненай. Яна стаіць некалькі гадзін, і потым ты п'еш і такі салёненькая вадзічка. Я калі памятаю у іх так, а яна крыху салёная, крыху нібыта з содай. Ну, за соду я не памятаю, а вось тое, што яна салёная, так. Крышачку оф-топу перад тым, як мы пачнем хоць нешта ў гэтым выпуску. Людзі, якія нас слухаюць, я запосціў гэта ў сваім твітары, але у мяне ў твітары крыху меней падпісчыкаў, чым нас слухаюць людзей, на некалькі тысяч. Ну так вось. Калі хто ў Гомельскай вобласці жыве і вельмі хоча сабе дадому свайго гадаванца, для вас ёсць магчымасць узяць двух маленькіх кацянятак прышпільных. Вось, так што... Фотку покажи. Вось. Так што, калі што, напішыце мне ў твітар, і я там вам дам нумар сваёй маці, і вы там уже стэлефануецесь і да ўсім дамовіцесь. А як яны у яе апынілі? Я ведаю, што твоя мама, як і мая, заўсёды спасае нейкіх жывёл, таму што ў мяне таксама, як і ў цябе, заўсёды дома жыло да халеры катоў. У нас дома жыве 6 катоў, плюс во двары нашага дома жыве яшчэ каля 10 катоў. Плюс увесь час прыбегаюць сабакі, і за ўсім гэтым даглядаюць толькі мае бацькі, яшчэ адна жанчына з 18 кватэр. Усяго ў доме 18 кватэр, вось, каб ты разумеў. І маім бацькам бывае тое, што ім пагражаюць, вось тое, што мы на вас міліцыю пададзім, тое, што вы іх гадуеце, ці яшчэ нешта, ці яшчэ нешта. У нас во двары жыве ветэрынар. Ну, а то бок даглядаць за жывёлай во двары я не ўмею на ўвазе толькі даваць ім ежу. Яны таксама набываюць ім лекі. Вось гэтым кацятам, якіх падкінулі, яны іх ужо памазалі ад блох, ад усяго гэтага. Маці імі займаецца. І гэта і паездкі да ветэрынара, то бок, ну, ось уяві, просто кота са двара яны бяруць і везуць да ветэрынара, да свой рахунак, усё гэта. І прапанавалі вельмі часта, каб мои бацькі просто іх не гадавалі, і яны сойдуць, ці памруць, і ўсё добра будзе. І мой баця кажа вось ветэрынару са двара, што так ты ветэрынар, возьми, злаві іх да ўсыпі. Ён кажа, я не хочу грэх на душу браць. Вось такія вось дзіўныя людзі жывуць у мяне во двары. Неяк так. То бок была адна котка, мои бацькі яе ўзялі, паехалі, адвезлі, стэрылізавалі, каб яны не пладзіліся яшчэ шмат. Ну, моя маці так зараз два кота жыве. Ну, моих 6. Я перамог. Вось. А як яны апыняюцца ў нас, іх просто нехта падкідвае і ўсё. Типу специально под дверці? Не, просто к мусорным бакам. Просто приносять коробку с котятами и заставляют их уходить. Ось люди, гэта поскуди. Струк на блюде. Так. Ось с такой веселой ноты мы пачинаем. Что, я поглядел Gamescom. Я ў гэты момент спал. Я глядел по прямую трансляцию, мне было... З Руді і Віталем. Насамрэч не. Я глядел... з хлопцамі з гарячего бензавозу. Реклама рускамоўнага праекту. Ну так, але яны цалкам добрыя, таму што там спярдолілі з Расіі. Ну, іх вельмі такая празрыстая пазіцыя, яны адразу спярдолілі з Расіі, яны не ебуцца з тым, як каб называць вайну там спецаперацыяй. Яны заўсёды ў сваіх галоўных выпусках жартуюць пра ўсё, што адбываюцца, і чэсна кажуць пра тое, што адбываецца. Таму для мяне гэта літаральна зразумелая пазіцыя, і у мяне няма нейкай перашкоды простое, каб я гэта слухаў. Ці, напрыклад, там вось як у агідных мужикоў, калі там вось сітуацыя цалкам наадварот, калі адзін з іх затануты ватан, а іншыя просто маўчаць, і ўсё.
Ну вось, і там якая б якасць контенту не была на гэты момант, я іх не збіраюся слухаць болей, таму што ідзіце. Калі я іх слухаў да вайны, вось, і калі пачалась вайна, ты мне гэта распавёў, я паслухаў там літаральна адзін выпуск нейкі. Вось, і там нешта гэта праскальзнула, я такі, не, ўсё, да відзення, хлопцы. Ой, я, чэсна кажучы, пасля пачатку вайны, пасля вось гэтага зэтнага камінг-аута Зуева я больш увогуле не слухаў ні аднаго выпуска, не заходзіў у іх. Я даволі часта чытаў сайт Disgusting Men раней, таму што ён мне вельмі нагадвае тое, што было, не тое, каб я застаў стары плейбой, там я не жыў у там 70-х, 80-х, напрыклад. Так? Я думаю, ты дыназаўраў бачыў. Ну так. Вось. Але мне зразумела гэтая логіка, калі вы робіце падборку нюцаў, пішаце адразу пасля артыкул пра... Яны робяць... Ну... Пачакай, ты пра Disgusting Men? Так, яны робяць падборкі нюцаў лепшыя з Твіттеру. Просто з Твіттеру, я думаў там... Слухай, мне здаецца, я б рабіў выключна з косплеем. Ну, і такое таксама ёсць. І ёсць у іх там тэма была раней. Ну так, агідныя мужыкі, сайт называецца. Я пра нас. Вось. Так мы таксама агідныя мужыкі. Паглядзіце, дарэчы, наш апошні «Замяніць расстрэлам», там цалкам усё понятно. Такі грошы занесіце за гэта адразу. Так, ад 2,50 до 5 евро. Лепей за 5, таму што мы за гэта грошы пажыць. Таму што мы потым паедзім. Так. Вось, мне цалкам зразумела логіка, калі адразу падборка нюцаў, потым навуковы артыкул, а пасля гэтага нешта пра коміксы, бо мяне гэта ўсё цікавіць, і мне ўсё гэта цікава чытаць, ну просто гэта на даволі такую і падрачыў, і абразаваўся. Так, ну чаму бы і не. Слухай, аб чым яшчэ можна марыць, калі так паглядзець, ну... Ой, ну ты агідны, канешне. Ну, я хаця б не саромлюся гэта. Ну дык вось. Вось, я паглядзеў Gamescom, і у мяне такое ўражанне цього гэтага. А навошта зараз існуюць увогуле усе гэтыя прэзентацыі? Ну вось на Gamescom цалкам не паказалі ніводнага эксклюзіва. Ніводнага. Там паказалі... Gamescom гэта ж не штосьці пра эксклюзівы. Яны просто падрыхтоўваюць гульцоў да таго, што ну вось, хутка вы пагуляеце ў гэта, вось вам крыху новых падрабязнасцей пра гэта, вось вам крыху гэта, вось вам зноў яшчэ Starfield. Мабыць, гэтым Gamescom'ам гэта так апынулася, але мне просто ні адзіны праект адтуль не цікавы, таму што я, вядома, я пагуляю Starfield, таму што ён будзе ў геймпасе, я яго спампую. Не адзін, ввогуле не адзін. Што? Праект цябе не цікавіць там. Ну, а што там яшчэ? Alan Wake. Ну, вось. Усё. Ну, вось, гэта ўжо адзін. Ну, так Alan Wake выйдзе праз колькі. Выйдзе. 27 кастрычніка ён выйдзе. Да, вось я ўжо палез. Да. Я вось не памятаю. Alan Wake не будзе у геймпасе, точно. Ён ўжо не эксклюзіў Xbox. Першы Alan Wake был эксклюзівам Xbox, але потым выйшаў і на ПК. Дарэчы, мы з табой глядзелі Gamescom, пасмажылі шакшуку і размаўлялі пра Алана Вейка. Што ў цябе з Аланом Вейкам? Слухай, я просто сказаў табе там крыху гістарычны кантэкст. Я сказаў, што я зрабіў прадзамову на другі Алан Вейк, і ты такі, не, фу. Ну, у мяне з ім нічога такога. Я просто памятаю першы Алан Вейк я прайшоў у свайго... у дзядзькі свайго лепшага сябра, седзячы поруч. То бок ён гуляў. Ён гуляў, я глядзеў, я такі, як страшна. Вось, ну, але мне было тады крыху меней. Алан Вейк зусім не страшны. Але, ну вось, я не ведаю, я вось з тых людзей, якія, вось сёння я бачыў срач у Твітары, калі назвалі Дзюну, тое, што гэта цалкам гаўно, а не фільм. Вільнёва. Я разумею, чаму людзі так лічаць, таму што... У Вільнёва вельмі дзіўны падыход к з'ёмке фільму. Таму што фільму. Вельмі шмат людзям ім падабаецца, як ведаеш, у «Фарсажы» 10 падзей за 10 секунд. То бок экшн. Так. І вось з Аланом Вейкам у мяне тое ж самае. Я не кажу, што Алан Вейк гэта дрэнная гульня. Я кажу, што проста я не аўдыторыя Алан Вейка. Я аўдыторыя кіберпанку. Вось. Аўдыторыя, я не ведаю, якога-небудзь Фейбл... цудоўная гульня. Вось, аўдыторыя... Готика тебе падабаецца? Готика, не, таксама не падабаецца. Ой, але я гуляў, і я такі, ну...
Просто Слухай, зараз тут не тым пытанне, што яна мне падабаецца. Я не стаўлю сябе да вялікага фаната. Я гуляў гэтыя гульні, але я такі, ну, для сябе я тут нічога такога дзіўнага не знайшоў. Fable мяне вельмі зацікавіў. Вось прыблізна ў той жа момант, калі я гуляў у Fable, я гуляў і ў Готику. Вось, і я такі, Fable мне больш падабаецца, чым Готика. Але пры гэтым... Там не наадварот, дарэчы. Мне больш падабаецца імерсіўнасць Готыкі, нібыта чым. Вось, мне па гэтаму падабаюцца фільмы Вільнёва, дарэчы. Таму што я заўсёды паміж экшэнам ці імерсіўнасцю, я заўсёды выбіраю імерсіўнасць. Таму мне падабаецца Breath of the Wild. Мне больш падабаецца адчуваць атмасферу, шпацараваць па міры, вывучаць нейкія рэчы ў сусвеце і так далее, і так далее. Чым вось Готика, асабліва першая. Я выйшаў уже ремайстер Quake 2, ці што? Мабыць, вы не ведаеце. Ты, у каго быў набыны Quake другі не ремайстер у Steam, атрымаў просто... Звычайнае выданне. Да, ну просто да, звычайна выданне. Ён атрымаў бясплатнае абнаўленне, на гэта ўсё ён можа пагуляць. Гэта як было з трылогіі. Так. Вось, ён у мяне ёсць на Nintendo Switch, я яго набыў, ён каштаваў 10 евро, нічога ў гэтым такога. І я з вялікім задавальненнем пагуляў у другі Quake. Я яго не прайшоў, але я, здаецца, я яго даб'ю просто па вечарам гуляючы, таму што зараз, ну, тыпу Quake можна прайсці там за 5-6 гадзін. Другі Quake. У нас просто летае аса. На дрэдах сядзіць? Не, на наушниках. Спердоліла. Ну, добра. Вось, і выходзі ремайстер першай Готікі на Nintendo Switch, і мне здаецца, што я яго з задавальненнем пагуляю. Готика першая, гэта не моя самая улюбленая гульня. Калі я не памыляюсь, там будзе не ремайстер. Ну, там порт. Там паўнацэнны порт. Яны проста партыруюць першую Готику на Nintendo Switch, так. Вось. І я з задавальненнем пагуляю першую Готику, таму што я яе гуляў у дзяцінстве. Вось, ну, у меня больше нейкіх успамінаў звязана з другой Готикай, чым з першай. Я б з большым задавальненнем у другую Готику пагуляў. Я, дарэчы, з задавальненнем праходжу Neverwinter Nights, ужо не ведаю колькі. Ремайстер, ну, порт Neverwinter Nights на Nintendo Switch, ці што першага Neverwinter Nights, другога няма. Я б з задавальненнем яшчэ і ў другі гуляў. Выйшаў на Nintendo Switch дзесьці ў 2018 годзе. Магу памыляцца. І я на той момант яго спампаваў, і ў мяне ёсць сохранёнка, якую я час ад часу праходжу. Вось, я ўжо колькі тут, здаецца, з 2018 году я па крышачкі праходжу Neverwinter Nights. Нядрэнна. Ну так, а чым гэта мы? Мне такое ленівае праходжанне Baldur's Gate было. Першага? Так, таксама на Nintendo Switch. Я такі, ну, я яго прайшоў, яго дабіў. Ну, вось так. І ось мне падаецца, што менавіта з-за гэтага цянучага геймплея Alan Wake я мне і не зайшоў. Ну, слухай, там даволі странная баёўка. Калі так зараз паглядзець, там же, калі памятаеш, што ты ліхтарыкам наставляешься на свайго... Лето, што зрабіць? Адныя мухі. Смаколак. Каб вы разумелі, Вадзім забіў муху на сцяне зараз. Вось. А ў мяне, калі вы гэта слухаеце, а не глядзіце, у мяне сцены ў пакоі белыя. Цяпер у мяне зараз такая проста уродлівая пляма на сцяне. Вось прыйдзецца гэта неяк адмываць. Як заўсёды запіс. Аб чым мы размаўлялі? Чаму мне не падабаецца Alan Wake? Баёўка. Вось, там, калі ты памятаеш, ты на ворага... Хочешь, я тебе супакою? У мяне на сцяне над ложкам роўна такая ж пляма. Так-сама ад мухі. Ты наводзішся на ворага ліхтарыкам, потым канцэнтруешся, збіваеш з яго нейкую зашыту, і потым яго ўжо расстрэльваеш з пісталета. І гэта настолькі было незручна. Я памятаю, што я калі гуляў на Xbox 360, гэта ўсё, я заўсёды здзіўляўся, ну як жа. У мяне нармалёва ўсё з кантролерамі. Я нармальна гуляю ў шутары на кантролеры. Мне не норм. То бок неяк, вось Halo Infinite я спраўляюся, і я на нармальным месцы ў топе заўсёды. А вось з першым Alan Wake'ом мне рэальна складана. Ці ёсць нейкая сувязь з АІМам? Ну, таму што ў Halo, мне падаецца, у яго лепшы АІМ, і таму табе зручней на геймпадзе. І ўвогуле, калі вы паглядзіце на чэмпіянаты па Halo Infinite, там усе гуляюць на геймпадах Xbox. Усе.
там ніхто не гуляе. Гэта эксклюзів Xbox. Ну так, мабыць. Не, я просто не ведаю, мабыць, гэта патрабаванне, каб яны гулялі на геймпадах. Я просто па гэтым плане не ведаю. Вось, і я з задавальненнем буду гуляць у Алана Вейка, я з задавальненнем яго, я не ведаю, ну просто я не ведаю, якой гульнёй там будзе, калі он будзе як Quantum Break, калі што, там у адным з падкасту я казаў, што я прайшоў Quantum Break, таму што гэта быў адзін з галоўных эксклюзіву Xbox, які я прапусціў на Xbox One, які у мяне таксама быў. Вось, і мне вельмі спадабаўся сюжэт і вельмі не спадабалася зноў баёўка. Таму мне здаецца, што як і ва ўсіх гульнях Remedy, акрамя Макса Пейна, тут будзе ўсё тое ж самае. Будзе вельмі моцны сюжэт, вельмі лорны, з усім вось гэтым. Асабліва, што датычыцца Алана Вейка проста. У яго же вельмі моцны метасусвет, які сувязаны з гульнямі, усімі гульнямі Remedy. Ну там, калі памятаеш, усе гульні паміж сабой неяк сувязаны, яны ўсе знаходзяцца ў нейкім метасусвеце. Вось. І я з задавальненнем, калі перапраходзіла Алана Вейка ўжо на ПК, ва універсітэты, дарэчы, тады выйшаў порт, я навучаўся тады на 3-м, мне здаецца, курсе ці на якім, і я на ноутбуке праходзіў Алана Вейка на парах. Разам, калі памятаеш, з намі быў такі Лёня Валько, я яго таксама падсадзіў на Алана Вейка, ён таксама на сваім ноутбуке у іншай частцы аўдыторыі праходзіў Алана Вейка. Дзякую Анжеліке Феліксавне за вельмі цікавыя лекцыі. Што там нам яшчэ паказалі цікавага? І цікава то, што мяне там зацікавіла. З-за цікавага. Вось, цікава было. Цікава было крыху паглядзець яшчэ на Кіберпанк. Ну, гэта выключна для мяне. Я такі, вау! І вельмі было цікава мне, што яны зрабілі з Crimson Desert. Вось, ты знаеш, што гэта ўвогуле? Я чуў назву, але нагадай. Crimson Desert — гэта гульня ад Pearl Abyss. Гэта распрацоўшчыкі Black Desert. Окей. Вось, і яны таксама робяць яшчэ одну гульню, і яны робяць яе ўжо, я не ведаю колькі, вельмі шмат. Но мне здаецца, не столькі, сколько робіцца Star Citizen, про які у нас там будзе адна з навін. Вось, і я такі, цікава паглядзець, нешта новае, і там такі, вось, вы можете рабіць все, што заўгодна. Носить овец, стричь овец, убивать монстров. Овец. Вось, я такі, цудоўна, вы зрабілі. Помніш, гульня была Шипс, дзе ты аўцой бегаў і шпехаў іншых авечак. Crimson Desert. Вы можете зрабіць з вовцамі амаль усё. Вось, таксама прикольна, я не чакаў, ці можа я недзе навіны вогуле не бачу тое, што паказалі новы Little Nightmare. Так. Вось, гэта ўжо трэцяя частка. Так-сама, таму што мне больш падабаецца стылістыка Little Nightmare. Мне таксама. Вось, вельмі цудоўная. А так, што там было? Там зноў паказалі Асасіна новага. Цікавы факт, ведаю тое, што Ubisoft хацелі рабіць другую частку гэтага Phoenix Rising. Да, але яе скасавалі. Так, яе скасавалі, але ў іх былі вельмі глобальныя планы на яе рахунак, таму што яны ўдахнавіліся адкрытым светам гэтага Elden Ring. Вось такія, цябе на прыгоды будзе накіроўваць паветра, птушкі, ўсё гэта, то бок там увесь свет для цябе, але яны вырашылі, што у іх і так справы, падаецца, не вельмі добра, да. Вось, і яны вырашылі проста усіх дабіваць сваімі аднатыпнымі фаркраямі, сваімі асасінамі, сваімі Томамі Клэнсімі. Я магу растлумачыць чаму, таму што вось на прыкладзе маіх знаёмых у іх ёсць падпіска Ubisoft Play, якая ўваходзіць зараз у Game Pass, і час ад часу яны не набываюць ніякія эксклюзівы Ubisoft, які не эксклюзівы, новыя гульні. Вось, і яны просто гуляюцца старое, і яны чакаюць там, калі новы Assassin's Creed там праз год яго дададуць у гэты Ubisoft Play, тады яны яго пагуляюць. А Ubisoft, мне здаецца, на гэтым зарабляе некую маленькую грошку, і ім добра. Не ведаю, для мяне серыя Асасіна скончылася на Brotherhood. Вось, і я такі, Для мяне на Black Flag.
А мне не спадабаўся Black Flag. Ну вось это мне таксама не спадабаўся, таму на гэтым для мяне серыя скончылася. Ты об этом, бо я яшчэ хацеў пагуляць я праходзіў першых асасінаў, я праходзіў другіх асасінаў, я праходзіў нейкія маленькія спін-оффы, якія выходзілі тыпу Assassin's Creed Rogue, Black Flag я пытаўся праходзіць. На PSP была нейкая Assassin's Creed, але я не памятаю, як она называлася. З дзяўчынай. Не. Пакуль поп'ю кальняпіліс. Assassin's Creed Bloodlines. Вось, я таксама праходзіў і ці што, ну, я ж даволі быў вялікім аматарам портатыўных кансолей калісьці. Ну, то бок, ну, як вялікім аматарам. Ну, то бок, у меня была PSP, у меня была PS Vita, у меня быў Nintendo DS, 3DS, потым 2DS, New 2DS XL. 3DS плюс 2DS. 5DS. Вось. Ну, то бок у меня их хапал. Мне ведаеш, што у меня было? У меня был Nvidia Shield. Што гэта? Не ведаеш? Не. Это портатыўная кансоль от Nvidia, якая была ў выглядзе геймпада з невялічкім экранам, і яна была на андроідзе, і на яе калісьці выходзілі эксклюзіўныя праекты ад Steam. То бок там быў Orange Box, там, ну, просто загуглі зараз. Загуглі, у меня інтэрнэт нема. Ну і халяра. Ну, я табе пасля запісу покажу. Вось, і я на ім перапраходзіў Half-Life, другую частку, і я тады ўпершыню, дарэчы, дабіў для сябе другі эпізод Half-Life, таму што я толькі першы эпізод Half-Life прайшоў у свой момант. Так. Я, што датычыцца Half-Life, я не вялікі аматар. Ну, вось просто, ну, мяне ён не так сильно захапляе, як астатніх. У мяне ёсць знаёмы, які за 3 дні ён не вылазіў увогуле з-за камп'ютера. Ён прайшоў усе Half-Life. Усе, то бок усе 8 частак. Чаму 8? Таму што, ну, там дадаткі. Да, галоўны Half-Life першы, потым 3 дадатка да яго, другі Half-Life 2 эпізода, то бок 5, Half-Life Alyx 6. Гэта нешта я башчануў. Карацей, гэта было да Alyx, было толькі 2 эпізоды ў другой часткі, ён прайшоў 2 гэтых эпізоды, і ён прайшоў дадаткі все да першай часткі. Ну, 5 гэтых. Окей. Не, думаю, мабыць, я пра штосьці забыл, але, слухай, 6 гулін по Half-Life, ніхера сабе. А яны ўсе трэцюю частку чакаюць, ну, вы чо? Я вось, дарэчы, ну, паляцяць у мяне кавалкі гаўна зараз, просто я не чакаю трэцяга Half-Life, мне вось, я ніяк не пакутую, мне да халеры. Мне нешта падаецца, што тэма з трэцім Half-Life'ам уже выйшла просто як мем, а не як сапраўдная... Вядома, 100%. Я упэўнены на 1000, што Half-Life 3 выйдзе калі-небудзь. Мне здаецца, тое ж самае адбудзецца і з TS6. Ну, на TS6. 6, 5 гэта Skyrim. Просто я вось... Першы гікаўскі. Я вось, ну так, нам тут, дарэчы, недавно писали зноў, што мы не гікі, ўсё такое, так мы не кажам, што мы гікі. Як мы не кажам, што мы ведаем беларускую, ніколі не казалі. Так, гэта падкаст на трасянкі. Выключна пра поп-культуру. Выключна пра тое, што нас цікавіць. Так. Вось, і гэта не тое, каб якісьці тренд, які бы я заўважыў, але, як мне здаецца, Valve моцна падтрымлівае свае жалезныя штукі выхадамі новых сваіх гулень. Напрыклад, вось быў гэты HTC Vive, шлем віртуальнай рэальнасці. І да яго адразу, ну, тыпу, ну, там як атрымалася, мне здаецца, хутчэй яны распрацавалі Half-Life Alyx, у той момант, калі распрацоўвалася Vive, каб просто паказаць максімальна, на што просто можа зарабіць гэты шлем, калі на яго выпускаць сур'ёзную гульню. І да Half-Life Alyx вельмі сур'ёзнае стаўленне, і вельмі шмат людзей лічаць гэту гульню лепшай у сусвеце Half-Life, і вось, тыпу, вось гэта прыклад, які можа быць Half-Life. Плюс сцэнарыст Half-Life, які пісаў спачатку сцэнар для трэцяй часткі, ён, ну там незразумела, не то он пісаў сцэнар для трэцяга эпізода, не то гэты трэці эпізод там павінен бы пералівацца ў трэцюю частку, просто не так даўно гэты бугурт быў на Ресетэры, і там абмяркоўвалі гэта. Вось, і ён у твітары караценечка распавёў пра тое, што адбывалось бы ў трэцяй частцы, таму што там же другі эпізод другого Half-Life скончыўся на кліфхенгеры, як заўсёды.
заўсёды, як новы чалавек-павук скрозь павучыя сусветы. Курва матка боска. Так, зараз абмяркуем таксама. Ненавіжу гэты мультфільм. Ну, складана. Вось, і, ну, мне здаецца, мабыць, калі будзе выходзіць, я не ведаю, ну, вось, ёсць там Steam Deck, мабыць, Valve падумывае аб тым, каб распрацаваць паўнавартасную дамашнюю кансоль. Як яны гэта хацелі рабіць са Steam-машынамі. Калі не, ну, калі ты памятаеш увогуле, што такое Steam-машыны, таму што не ўсе такія старыя, як мы. Вось. Мабыць, яны бы думаюць запіліць які-небудзь спін-оффны эксклюзіў для Steam Deck'у. Я спадзяюся, што калі яны будуць рабіць выключна дамашнюю кансоль, то яна будзе без іх кантролераў. Чаму? У іх кантролера. Вау. Ты гуляў на Steam контроллера калі-нибудь? Ну, я уже фу. Я як уладальник Steam контроллера. У тебе есть Steam так, контроллер? У меня есть Steam контроллер. Яны калі закрывалі вырабніцтва Steam контроллераў, яны іх прадавалі по 5 евро з афіцыйнага сайта. Я себе замовіў яго. Яшчэ ты на той момент жыў у Беларусі. Ён застаўся в Беларусі. Я тебе могу сказаць, што я праходзіў, у мяне быў на той момент такі вельмі моцны моноблок Samsung, на якім я таксама гуляў у гульні. Я праходзіў трэцюю частку Dark Souls на стімаўскім кантроллеры на гэтым ПК. Ось, і я табе могу сказаць, што ты першы чалавек, у іх вельмі выдатныя кантроллеры, і зараз калі ты трымаў у руках Steam Deck? Пакуль не. Ну вось, у Steam Deck'а выкарыстоўваецца той ж самы прынцып кіравання, які быў на кантроллерах ад Valve. Steam контроллер. Вось, то бок там ну, добра, я два соска і гэтыя тэшпады. Вось. І гэта вельмі зручна. Ну вось, то бок мой лепшы сябар зараз, які ён перамог у конкурсе, яму падаравалі кансоль. Вось, Steam Deck. І... Ты чакаў пытанне ад мяне якую? Не. Чаму такую паузу великую зрабіў? Не ведаю. Вось, і... Я просто ведаю гэту гісторыю. Ён перад выхадам Зельды, ён перапраходзіў Breath of the Wild, ён праходзіў яе спецыйна на Steam Deck'е, таму што... Так, таму што там можна просто гэта ўсё добра заэмуліраваць. Ён праходзіў гэта ў вельмі выдатным 60 FPS з нейкімі графічнымі модамі і так далее і таму падобнае. І я браў у рукі яго кансоль і гуляецца вельмі бодра. Ну просто вельмі бодра. Таму раю. Я вось задумываюсь, дарэчы, над тым, каб набыць сабе Steam Deck у якімсьці плане для таго, каб пагуляць у нейкія ПК-гульні, якія былі б не цікавы, але я б яго набываў. Якія ПК-гульні табе зараз цікавы? Ну, я не ведаю, дарэчы, як Baldur's Gate 3 там будзе ісці зараз. Вось. Добра ідзе. Не ведаю, я не бачу навін, як Baldur's Gate запускалі на Steam Deck'е. Я недзе бачу каментары ад людзей, якія гуляюць на Steam Deck'е у Baldur's Gate, кажу, што выдатна. Ну, добра. Вось, і я б яе набываў першапачаткова для эмуляцыі некаторых гулень, якія мне недаступны зараз. То бок гэта, напрыклад, Zelda Wind Waker, якая вельмі выдатна ідзе на Steam Deck'е, на эмулятары Wii. Таму што для Wii выходзіла на не Wii, а пасля Wii, якая кансоль была? Wii U, вось. Як складана запомніць, вось. Для Wii U выходзіл HD ремастер, і яго з графічнымі модамі зараз можна прайсці ў 1080p 60 fps з прапампованымі тэкстурамі, намацаванымі просто стэроідамі. І вось я зараз таксама крыху гуляў у Ілюхі, і я застаўся вельмі задаволены. Каб вы са сваімі матацыкламі прабачце. Я гэта выражу. Яшчэ паказалі новы дадатак. Як дадатак? Новы сезон Diablo 4. Ну... Я закіну. Слухай, таксама пра гэта. Ведаеш, хто лепшы забойца Diablo 4? Не Pass of Exile. Blizzard. Самі Blizzard. Усе людзі, якія ў мяне набылі Diablo 4 і якія былі у захапленні ад калі яна выйшла. Пачатку. Так. Все, вось я вот цябе хачу зараз спытаць твоё меркаванне. Ты адзін з кім я не размаўляю на гэты конт. Усе яе кінулі. Ніхто далі не гуляе. Хаця ў мяне сярод гэтых людзей ёсць людзі, якія 10 год адгулялі ў Diablo 3.
што сезон гаўно. Ну так. Ну, я могу сказаць, што па-першае, трэці Д'ябле таксама сезонны гаўно былі заўсёды. Глядзі, у чым справа. Яны выпускалі патчы. Каб ты разумеў, як праходзіць прапампоўка ў Д'ябла. Людзі шукаюць нейкі данж, дзе больш за ўсё элітак, ідуць туды, у гэтым данжы пампуюцца. Што робіць Blizzard? Бачыць, што гэты данж выкарыстоўваюць часцей за ўсё, глядзіць, колькі там усяго. І робіць яго платным. І рэжуць яго. Вось. Людзі ішуць іншы спосаб. Зноў гэта ўсё пачынаецца, яны зноў гэта рэжуць. У выніку што яны зрабілі? Яны проста зрэзалі колькасць вопыту, які ты атрымліваеш. Яны зрэзалі вельмі шмат... Навошта? Просто навошта? Ну, просто я табе зараз распавяду. Не зусім зразумела. Я табе зараз распавяду. Яны парэзалі вельмі маю сорку любімую, за якую я гуляю. Ну, не амаль са старта, гэта мой другі персанаж, і калі пачаў сезон, я таксама стварыў сорку. І яе парэзалі. Там таксама яна у яе выжываемасці стала 0. Плюс гэты сезон, ён вельмі нецікавы. Там у цябе ідзе вось сезонная гэта ветка квестаў, яна ў цябе ідзе, ну ты можаш прайсці, калі ты там усё хутка будзеш рабіць, гуляць па 3-4 гадзіны, 2 дні. І ўсё. І ў цябе застаецца сезон, дзе ты мусіш знаходзіць гэтыя сэрца, але гэта так не цікава. І ты такі... І з гэтага сезона, ну так, там прыгожыя ўнешкі і ўсё гэта, але ты такі, ну яно перенесецца ў вечны свет. Такі сэнс, калі я магу проста прайсці гэтую сюжэтку, нешта там даведацца, паглядзець, патыкаць сезон і вярнуцца зноў на вечны свет. Але на вечным свеце парэзаны вопыт, парэзаныя класы. І Blizzard зараз такія, у хуткім часе мы зробім патч, які выправіць праблемы з дастаткам гэтага вопыту. Пытанне, а навошта вы адразу рабілі гэта? Ну, то бок, яны проста не прыслухоўваюцца да свайго кам'юніці. Вогуле яго не слухаюць. Як ніколі і не прыслухоўваліся. Калі так. Ты памятаеш там спрэчкі... Не, ну слухай... Я памятаю спрэчкі пра World of Даліча. Warcraft, калі яшчэ быў у Burning Crusade. А гэта, ну вось я вельмі шмат адгуляў у Burning Crusade, я застаў класіку, я пачаў адразу гуляць у класіку, і я застаў пачатак Ліч Кінга, і я памятаю, што я кінуў гуляць у Ліч Кінга не праз тое, што гэта дадалі, а проста дадалі гэта ў той момант, калі там з'явіўся падбор данжаў з незнаёмымі людзьмі па адной кнопке. То бок раньше мы збіраліся гільдыямі, ішлі ў TeamSpeak і вельмі весела праводзілі час, ну, а цяпер гэта ўсё камандную працу так, гэта забіла, і я табе магу сказаць, што гэта, ну, в прынцыпе, яно пахараніла маю гільду, таму што там у якісьці момант у World of Warcraft адпала, ну, нейкая зацікаўленасць у тым, каб шукаць сабе PvP-гільду, таму што у цябе з'явіўся вось гэты рандомны падбор персанажаў. Калі вы памятаеце, яшчэ у класіке, каб зарэгістравацца на Battleground, вам трэба было збіраць рэйд і рэгістравацца рэйдам. Вось, і то бок з табой былі знаёмыя людзі, прапампованыя, з якімі ты ўжо згулены, і ты гуляў супраць такіх жа. І калі ты гуляў на якім-небудзь... Ты ввогуле гуляў у World of Warcraft, я не памятаю. Не ведаю проста, мы ніколі не размаўлялі пра гэта. Я у ім амаль палову свайго дзяцінства прасраў. Добра. Вось. Я яго пампаваў, ведаеш адкуль? Я яго пампаваў з byfly.by 64 файлы гэтых. FTP byfly.by. Так. І вось адтуль я пампаваў. А на якім сервере гуляў? Адразу... Ну, на байфлаевскіх? Не, на байфлаевскіх гуляў. Калі я пачынаў гуляць першы раз, я спампаваў, ну, як я даведаўся, моя гісторыя знаёмства з World of Warcraft, гэта была іграманія. Ты зараз камусьці олдскулы свел. Ну вось. Гэта была іграманія, дзе я чытаў нататку пра World of Warcraft, і я такі, буду гуляць за паладзіна. Ён такі добры, ён усіх ратуе, ён можа ахвяраваць сабой... Хоть две кнопкі. Ён можа ахвяраваць сабой, каб дапамагчы іншым, там выратаваць яго. Я такі, все, буду гуляць за паладзіна. Скачаў адкульсьці гэты World of Warcraft. На той момент гэта ўжо быў Ліч Кінг. І я взяў просто домашні сервер. Я адзін быў, я такі, мне абяцалі шмат гульцоў. Мангас, я таксама так рабіў. Гэта быў той момант, калі ADSL інтэрнэт быў не распаўсюджаны.
вельмі не распаўсюдзены, то бок гэта год які-небудзь 2006-2007, то бок Bayfly ўжо з'явіўся, але на ім былі вельмі конскія тарыфы, вельмі. І я памятаю, што мой першы Bayfly'евскі тарыф, я яго падлучыў напрыканцы 2007 году, у мяне было 3 гігабайты знешняга трафіку і гасцевой тарыф. Грывое цудоўна. Так. До 7 толькі на беларускіх, а потом на ўсіх. І я бегаў адзін по гэтаму азероту ў Эльвінскім лесе, я такі, а што адбываецца? А дзе ўсе? Вось, я не разумеў, якога струка. У выніку потым мне ўсё распавялі, і я пачаў гуляць. Першы мой сервер, гэта быў World of Warcraft.by. Быў пачатку... Дарэчы, адмін гэтага сервака і адзін з стваральнікаў... Не чапай мікрафон! Гэта адзін з стваральнікаў маёй гільды. Вось. І вельмі цікавая гісторыя, таму што я, на жаль, уже не памятаю, як яго клікалі. Ён пазнаёміўся са сваёй дзяўчынай. Быў такі сервер, першы беларускі, Second Reality. wov.byfly.by. Second Reality, я ведаю, што гэты сервер быў у ПВ. Да. Ну, добра. Ён пазнаёміўся са сваёй жонкай, і яна была з іншай частцы Беларусі. Ну, вось прыкладна, вось уяві, што ён жыве, напрыклад, у Лоеве з адной стараны, а яна жыве недзе... У Гародні, так? Ну, і ён ездзі да яе і набывае ёй абутак. Вось. Нічога ты... Ніхто не зразумеў... Ты две маіх былых у адну соединіў. Ну да, трансформер, мегазорд, мегабылая. Вось. А яна, ну, недзе там каля літоўскай мяжы. То бок, ну, з адной старонкі Беларусі да іншай старонкі Беларусі. Ён катаўся, што выходныя, ён у пятніцу яго сканчаліся пары ва універсітэце, і он там у 2 гадзіны дня садзіўся на цягнік, ехаў 12 гадзін да яе, тусіў з ёй да нядзелі, ноч ехаў абратна і потым ішоў у... Так, ён, дарэчы, не ў універсітэце, ён у Хабзе нейкі навучаўся у сваім родным горадзе. І яны ў выніку ажаніліся. Я не ведаю, дарэчы, як у іх зараз там, ці развяліся яны, ці жывуць разам, ці не, але яны ў якісьці момант ажаніліся. Якая цудоўная лаўсторыя. Ну так, і пазнаёміліся ў World of Warcraft. Ну так вось, я гуляў на серверы X4. Так, я памятаю. Вось, там было ўсяго 3. Я такі, вось X4, гэта мой галоўны персонаж, а яшчэ быў фан-сервіс. Я вось на фане гуляў таксама. Так, цудоўна на фане было. Адразу 80-й ўзровень. Усе шмоткі. Усе шмоткі, так. Нейкая такая гісторыя пра World of Warcraft, а да чаго мы яе пачалі? Ну, што Blizzard хараніла... Ну так, яны забілі яе. Так. І я памятаю яшчэ тыя рэчы, калі ішлі вельмі жорсткія срачы наконт... І у якісьці момант вар'еры у Burning Crusade яны сталі просто... Вось быў Shadow Priest, ветка Пріста, якая, ну, просто яго было немагчыма у якісьці момант забіць. Са мной у гуртожытку жыў топ-1 ШП Цыркула. Цікава. Вось. У адным пакоі мы зажылі. Цыркуль гэта WoW Circle, калі хто не ведае. Самых такіх вялікіх сервераў. І на той момант шлі вельмі жорсткія спрэчкі, усе форумы былі гэтым забіты, на афіцыйных форумах пісалі, а недзе ў той момант я ўжо пачынаў сыходзіць на афіцыйны сервер. Вось, ну, на Blizzard'овскі. І там усё было забіта, калі ты памятаеш, вось недзе, калі з'явіўся 2.1, няма, мабыць, пачці 2.2.0, з'явіліся першыя рускія серверы, дзе аб'ядноўваліся жыхары, ну, усяго СНГ. Вось. І тады з'явілася афіцыйная ветка форуму на расійскай мове, і тады яна была цалкам, што ты зайдзеш казаць? Была цалкам запоўненая проста пра тое, што трэба неяк нерфіць прыстоў і неяк трэба нерфіць вар'ераў, таму што ты амаль не гуляў. Ну, там, дарэчы, такая тэма была, што вар'ера, PvP вар'ер заўсёды быў гэта вар'ер у веткі Defense, то бок ён быў са шчытом, і яго было немагчыма забіць праз тое, што яго вельмі моцны рэзіст быў, па яму амаль не праходзілі заклёны. Immolate Improved! Это означает, что вероятность его резиста крайне мала. Цудоўна. Так. Вось, і... Які мы дзеты. Да.
Я ведаю, з чаго TikTok зрабіць потым. Вось. І калі ты з ім уступаў у бліжні бой, у яго была тэма, што калі у яго набіралася да халеры там 100% гэтага рэйджу, і ён мог запусціць скілы, які яго хіляць. І немагчыма было забіць, таму што па яму не праходзіць дамаг. І на Варсонге ў якісьці момант была такая тэма, што проста стаяў адзін вар'ер і пушыў, ішоў на кропку, дзе у рэсурект праісходзіў пасля смерці. І ён проста стаяў там і ўсіх забіваў. І нічога не адбывалася. Ніхто не таскаў сцягі, ніхто нічога не рабіў. Адзін вар'ер просто шоў кашмарыць усіх. А калі ён ішоў з Shadow Priest'ом, то, вядома, оттуда просто ніхто не мог выйсці, банальна. Я як гулец за Shadow Priest'a гэта кажу. Вось. І у тебя была думка вярнуцца ў World of Warcraft, калі запусцілі класічныя серверы? Я просто на невялічкі час я вярнуўся. Дзякуй, што даў адказаць. Да не было ў мяне такой думкі. Не. Вогуле. Ну, я ведаю, што зараз ёсць класічныя сервера па лічу. Близлайк, типа Lighthouse, или как Second Hope он называется. Я не памятаю, на назву заменяли. Я просто гуляў на іх серваке, калі быў яшчэ просто World of Warcraft Classic, калі яшчэ не запусцілі афіцыйную класіку, у іх быў Близлайк сервер, і я на ім гуляў там 2 тыдні. Ну, там на больш мне на World of Warcraft не хапае, потому что... Праблема Warcraft ў тым, што табе трэба час на яго. Так. А часу ў мяне няма. Ты так, гэта так. Сам ведаеш. Асабліва, калі ты працуеш, ужо ўсё так. там... Калі я вучыўся ў школе, я памятаю адзін момант, калі я просто такі... Я хварэю, і тыдзень сядзеў дома і гуляў у гульні. Толькі World of Warcraft. Так, у меня такое таксама было, я Але памятаю... ў той момант я гуляю у сам ПРП. Я навучаўся, я скончыў 9 клас, і там, калі памятаеш, трэба было здаваць нейкія экзамены. Там школьныя. Беларуская мова, матэматыка, гісторыя, вось. І трэба было сядзець рыхтавацца да экзамену па гісторыі Беларусі, трэба было вучыць, там было 30 ці колькі білетаў. Ну, там у параўнанні з тым, колькі у нас з табой было ва універсітэты, калі ты прыходзіш там на... экзамен по какой-нибудь криминалистике, а у тебя там 250 билетов, это цалкам нормалёвая тэма. Даведайцеся боль юрыстаў, якія навучаліся. Вось. І я памятаю, што я ні халеры не вучыў, і я гуляў я пампаваў на той момант свайго мага. Мне ў якісьці момант задзіўбала гуляць за Прыста, таму што я ўсіх моцна накібаў, і ў мяне быў маг у гільдыі скорасць. Гэта быў хлопец, які кожныя выходныя хадзіў па клубам і чым-небудзь упарваўся. І ён быў вельмі, вельмі выдатным магам. І ён мне параіў прапампаваць мага. А, я думаю, ён табе параіў. Не, ты што, гэта які год? 2007, тыпу... Даже мне здаецца, не было на той момант. Наркотики гэта зло. Так, зараз мы ж заўсёды нас заўсёды абвіняюцца тым, што мы ніколі не трымаемся на адной тэме, і у нас заўсёды палёт мыслі. Вось. І трэба зараз про наркотики просто пачаць абмяркоўваць. Дзе набывалі? Нідзе. А памятаеш, для Камароўкі быў барык з гера? Не. Вось. Я пампаваў гэтага мага, і я памятаю, што я пайшоў выташу білет на экзамене. Мне неяк... Распавядзіце гісторыю Азероту. Ты такі, о, якраз. Я і не ведаю, але магу распавесці, які добры білдинг у мага быў. Вось, таму што, мне здаецца, я да сіх білды памятаю. Уже просто так трэба візуальна просто паглядзець на веткі талентаў. Ну так. Слухай, я памятаю той жах, калі яны зрабілі ветку білдаў Пандарыі. Я такі, а што гэта? Так, так, так. Ты ж бачыў. Я бачу, але на той момант я ўжо не гуляў у World of Warcraft. Ну вось, гэта таму што просто у мяне гэта ўсё Ліч Кінг, гэта недзе мой 10 клас, і я на той момант... Я на той момант помню, што мяне вельмі захапілі адзіночныя гульні. То бок, там вось недзе ў 9 класе я вельмі моцна пачаў гуляць у Oblivion. Oblivion выйшаў у 2006, і я спачатку гуляў у Morrowind. Ну, то, тыпу, я там не вельмі моцна цікавіўся гульнямі, я на той момант не набываў ніякую граманію, я не сачыў за ўсім гэтым. Вось. Я таксама не набываў, мне ўсё ад брата даставалася. Ну вось. Ну, у цябе быў чалавек, які мог цябе распавесці. Так, ён мне даваў дыскі, і я думаў, што... А ты ведаеш гульню Локі?
Я чуў пра яе, але дыаблоід нейкі. Ну так. І я доўгі час думаў то, што Локі дэмо поўная назва гульні. А дэмо гэта, ну... Ты Зразумела. Вось. І я захапіўся проста адзіночнымі гульнямі. І я ў той момант, у мяне быў сусед, з якім мы вельмі у добрых адносінах былі, мы сябравалі з ім. І у нас мы разам хадзілі ў камп'ютарны клуб, там у яго крыху раней з'явіўся камп'ютар, у мяне крыху пазней. І мы пачалі гуляць у тыя гульні, якія мы не маглі прайсці ў камп'ютарным клубе. Я вось памятаю, што я там пачаў гуляць там у Hitman Blood Money, які я так і не прайшоў у сваім жыцці. Я пачаў гуляць, я вось у камп'ютарным клубе, я пазнаёміўся з гульнёй Фаренгейт. Гэта была мая першае інтэрактыўнае кіно, якое мяне захапіла, і таму я вельмі люблю гэты жанр да сіх. Я амаль ва ўсе такія громкія прэм'еры ў гэтым жанры, я ва ўсе гуляю амаль што. Мне вельмі падабаецца Life is Strange, кідайце ў мяне гаўном. Life is Strange True Colors, яна хоць і не самая выдатная гульня на свеце, але яна вельмі добрая. І патраціць на яе адзін вечар, каб прайсці і атрымаць асалоду цалкам. Я вельмі памятаю, вось я гуляў у Wolf Among Us, і вось, ну, вельмі цудоўна, вельмі спадабалася. Я да сіх другую частку чакаю. Так, і, мабыць, яна выйдзе, калі ты ведаеш, таму што там яны яе зараз распрацоўваюць. І цікава, таму што я памятаю, што я вельмі захапіўся коміксамі Fables пасля таго, як прыйшоў Wolf Among Us, і я тады на форуме Game Planet, якія мы старыя, Game Planet Buy. Вось, я на форуме Game Planet, я проста спампаваў сабе сканы на расійскай мове, і я тады іх прачытаў. Вось. І я потым ужо, знаходзячыся ў Вільні, мы калі сюды пераехалі з маёй дзяўчыны на той момант, мы сядзелі, калі ты памятаеш, ты ж калі прыязджаў у час кароны, ты ж павінен быў сядзець 2 тыдні дома і нікуды не выходзіць, і цябе яшчэ і праверяла паліцыя ў гэты момант. Яны тэлефанавалі і так далей, і так далей. Ні разу. Ну, цябе ні разу. Вось. Але ты проста прыехаў крыху пазней, калі ўжо падзабілі на гэтую херню, таму што вельмі шмат людзей пачало прыязджаць. Мы прыехалі, калі увогуле ніхто не прыязджаў, таму што мы ляцелі на палову пустым самалёце. Вось. І нягледзячы на гэта стаялі... Да, і нягледзячы на гэта стаялі на межы 6 гадзін. Вось. І я на той момант, калі мы сидзелі вось гэта 2 тыдні, я ж прыехаў, у мяне ўвогуле спачатку не было ні кансоля, нічога. У мяне ўсё... Ну, я ўсё кінуў з Беларусі, збег адтуль. І у мяне там акрамя аднаго заплечніка з рэчамі нічога няма. І у мяне быў iPad, і я просто раздыкаў сябе тым, што я чытаў коміксы, я перачытаў тады Фейбл, я перачытаў Наруто, я Монстрас перачытаў, я перачытаў Сагу. Ну, то бок, вось у мяне такі той момант вельмі комікснавы быў. І праз гульні ў жанры інтэрактыўнага кіно я вельмі шмат пазнаёміўся з вялікім пластом інфармацыі. Інтэрактыўнае кіно гэта круто. Так, вельмі. Мне вельмі, на жаль, дарэчы, чаму не выходзіць шмат гульняў у гэтым жанры, таму што гэта нішавы... Да, вельмі нішавы. Таму што, хаця я памятаю, калі выйшаў Detroit Become Human. Так. Усе казалі, што ёсць магчымасць, што інтэрактыўнае кіно захопіць амаль усё. Мне здаецца, што такое ж казалі, калі выйшаў Heavy Rain. Да, таксама. Адзін распрацоўшчык ці што. Так. І пра Life... Дарэчы, вось я не памятаю, у Life is Strange не быў вельмі моцны хайп. Не. Зусім не. Але я памятаю, я яго праходзіў на Xbox 360, і тады ён жа распастраняўся па эпізодам, і ён быў часткай Xbox Live Arcade. То бок ён не прадаваўся ў звычайнай краме. Ты набываў яго па эпізодна, эпізод каштаваў нешта там каля $8, калі я не памыляюся. Вось, і я праходзіў гэтыя эпізоды. У мяне спачатку мне вельмі доўгі час быў афіцыйны Xbox, які я ніяк не чапаў, не прашываў яго нічога. У цябе не было Xbox 360? У мяне не было жоднай кансолі, пакуль я не прыехаў у Вільню. Добра.
калі ты хацеў, у тебя было две магчымасці, каб пагуляць у пірацкія гульні на Xbox 360. Ты мог праз памылку бутлодера мог зрабіць так называемый LT, гэта прашыць свой прывад і набываць вось гэтыя танныя гульні на дысках. Але калі выходзіла новая прашыўка, то ўжо ўсе гульні пад новую прашыўку, якія выходзілі, я памятаю, што там, напрыклад, у трэці Mass Effect уже нельга было пагуляць, таму што трэба было нанова сваю кансоль. Ты спачатку спампоўвал абнаўленне, а потым зноў гэта ўсё рабіў. А была іншая тэма, быў фрибут, так называемый. Гэта ты впаиваеш чып туды, і устарёваеш. Ну вось, і я у якісьці момант, я навучаўся на першым курсе, мне здаецца, я сабе на дзень народжання гэты чып каштаваў вельмі да халеры, ну просто вельмі. Ён каштаваў больш, чым палова кансолі на той момант. І я жыў у Магілёве, у нас была толькі адна крама, якая прадавала Xbox, гульні для Xbox на той момант. Востраў, не памятаю. Чистоты? Це накшталт остров сокровищ, я вось не памятаю, як, ну, востраў скарбу. Вось, і я спытаў іх, ці могуць яны мне паставіць чып у кансолі, яны такія, не, мы шьём толькі PSP-шкі, у нас амаль нічога, акрамя PSP-шак, ну, тыпу, прашытага няма. Схадзі, спытай у хлопцаў, якія рамантуюць тэлефоны. Яны мяне таксама паслалі да халеры. І гэта упершыню ў жыцці, калі я сам нешта зрабіў са сваёй кансолю, і я сам яе паяў. Я знайшоў... Я нашоў на нейкай групе ВКонтакте, хлопец зняў відэа, як ён гэта робіць, просто вось крок за крокам. І я па гэтаму 40-хвіліннаму відэа, у мяне яшчэ была тэма, што там чыпы, яны заўсёды неяк адрозніваліся. То бок, там, я памятаю, у аднаго чыпа ножка была з адной стараны, а ў другого ножка была з іншай стараны, таму што кітайцы яго неправільна зрабілі. І там трэба было прыпаиваць, калі ножка з іншай стараны, трэба было прыпаяць провод к ёй, і ты пакінуць, ведаеш, як удлінніцель да дарожкі. І табе трэба, ну, ввогуле, вар'яцкая тэма, і ў мяне быў гэты выпадак. І шыў я кансоль, господі, я не ведаю, мне здаецца тыдзень. Типу, у меня просто быў дома раскручаны Xbox, і у якісьці момант я такі, падохне так падохне. Таму што там была вельмі вялікая магчымасць яго просто і ён просто бы ну просто цела было б, і нічога б я з ім не зрабіў. Ну, это такія вось дзіўныя ўражанні. І я памятаю, што гэта ўсё ж мы пра Life is Strange пыталіся паразмаўляць. Вось, яна была частку Xbox Live Arcade, і я спачатку першы эпізод прайшоў, я яго афіцыйна набыў, прайшоў яго на ангельскай мове. Я на першым курсе, ці на якім я ўжо не памятаю, на якійсьці там курсе універсітэта, ну, ангельская мова у мяне на той момант яшчэ не выдатная. Я не магу, яна і зараз не выдатная, ці што. Як у мяне, так? Ну, так. Узровень індус-праграміст. Ну так. Ну, гульні я не мог на той момант прайсці на ангельскай мове. Ніяк. Я просто, ну, мне здаецца, я разумеў кантэкст, але я не разумеў цалкам сюжэт. О, я таксама так. Вось. І нехта з піратаў пачаў рабіць расійскі пераклад Life is Strange, і каб яго прайсці, трэба было прашыць кансоль, і я толькі праз тое, што я хацеў прайсці Life is Strange, я прашыў сабе кансоль. Вось. І калі я яе прашыў, я ўсталяваў гэты, я ўжо не памятаю, як гэты лаунчеры ўсе называліся. Ну, то бок, інтэрфейс, праз які ты закідываеш гульні, каб Xbox бачыў. Командор. Ну, типу того. А, дарэчы, можна было потым, калі ўжо з'явіўся дома Wi-Fi, калі я прашываў Xbox, дома яшчэ не было Wi-Fi, каб вы разумелі. Былі толькі правады. Вось. Я, дарэчы, я тады сабе набываў мадэм, каб у маім мадэме было некалькі LAN уваходаў, каб можна было пусціць кабель адразу і ў кансоль, і ў кампутар, таму што у мяне тады яшчэ стацыянарны кампутар быў. Вось. І я вось праз усе гэтыя пакуты, мне здаецца, так насалоджваўся Life is Strange. Я памятаю, што тады толькі пачалі спаткацца з Іннай. Першае там. А потым пачаўся трэці эпізод. Да. Вось я толькі хацеў пра гэта распавесці. Я прайшоў 2 эпізода, і ўжо там 4 гадзіны ночы трэба лажыцца спаць, таму што зранку ісці на пары, побач спіць мая дзяўчына, таму што мы толькі пачалі з ёй разам жыць.
і у мяне дапампаваўся 3-й эпізод, я яго заліваю на флешку, вставляю в консоль, каб установіць абнову, і думаю, а халера з ёй, прайду і 3-й. І тыпу 6 гадзін ранку Хлоя выязджае на колясцы, я такі, бляха-муха, што рабіць, я хочу далей, а эпізод выйдзе там праз 3 месяца новы, ці праз колькі. Я памятаю, што я сидзеў у нейкіх групах у ВКонтакце, мы абмяркоўвалі, што будзе далей, таму што тады, памятаеш, была такая тэма, што у першым эпізодзе быў прыбіральнік, я не ведаю, уборщик. Так. Вось, які вельмі дзіўна сябе паводзіў, і у якога у фразах ён быў тыпу крыху умственно адсталы, і праз гэта ён вельмі дзіўна размаўляў. І там у яго фразах было нешта зашифраванае, і ўсе былі ўпэўнены, што забойца ён, што ён забіў сяброўку Хлоі, не памятаю, як яе клікалі. Вось, і мы ў той момант сядзелі і на сур'ёзкі абмяркоўвалі. Гэта той момант, калі яшчэ не існавала, не існавала нармальнага блогінга на Ютубе, таму што калі б хто-небудзь проста з той групы проста сабраўся і зрабіў бы відос з асноўнымі версіямі пра Life is Strange, ён бы сабраў нармальны праглядаў на Ютубе. Але геймерскі Ютуб аж 100 у той момант зусім не такім быў, як ён існуе зараз. То бок не было такога вялікага кам'юніці, які вельмі моцна падтрымліваў там нейкія наратыўныя гульні і так далей. Слухай, мне з Life is Strange было прасцей, таму што ты мяне з ёй пазнаёміў, ты мне сказаў, спампуй гэтую гульню, яна табе спадабаецца, і я просто прыходзіў пасля пар, браў сабе 2 бутылачкі піўка, вось сядзеў, курыў тваю электронку. Я нават скажу, што гэта была мутацыя 4-я, это каравелла. Ось. Ой, я памятаю, я тады замовіў зараз тых, хто угараў па вейпам, у той момант скупу мужскую сальрезу пусцяць. Я тады ж гэтую мутацыю набыў з афіцыйнага сайта. Там была нейкая знічка. У нас же на той момант была свая крама. І калі ты ўладальнік крамы, і ты мог набыць тыпу сэмплы, як прыклад, што паставіць у краме, і людзі маглі яе паспрабаваць. І гэтыя сэмплы, яны каштавалі танней. І я яе набыў за 45 еўра, а не за 90. Яна ў 2 разы танней была. І это за 90 еўра... Продаў ты мне за 70. Я не памятаю, за сколькі я прадаў. Ну, тыпу, габрэй крыху у душы. Ну, неяк жыць это трэба было, таму што ты ж уяўляеш, наколькі я бедны быў. Ну, тыпу... Мы толькі пачалі жыць са сваёй дзяўчынкай, мы навучаліся ў універсітэты, і я памятаю, у нас быў момант, мы не маглі набыць сабе цыгареты і не маглі набыць сабе ежу. Ну, тыпу, просто фізічна не было грошай. Ну, я цалкам сетапу тебе набываў. Ну, на той момант у Магілёве... На той момант мне вельмі танна стаў ён. На той момант у Магілёве, мне здаецца, усе набывалі сетапы праз мяне, таму што я прадаваў гэта значна танней, чым прадавалася ў першых крамах, значна танней. Таму што я памятаю, што нейкі там Немезіс можна, ну там у краме стаяў недзе там па курсу за 180 баксаў, он прадаваўся, ну тыпу прыблізна там 3,5 мільёна рублёў на той момант. Вось. Тут гэта так, я не памятаю, які курс быў. Вось, а я яго прадаваў 2 разы танней. Тут вось точно такі жа. І я так вось яе першы раз прайшоў. Потым праз некалькі гадоў я яе зноў прайшоў. І яна прайшла цалкам вось гэтую спробу часам, таму што яна, як добрае віно, тыпу, сюжэт, графіка так, ну просто зараз гэта глядзіць, таму што яна зроблена на Юніце, ну вельмі херова. Вогуле да струка. Так, мне таксама. І я ведаю, што ў яе херовы інтэрфейс, я ведаю пра тое, што там херовае кіраванне, але вось сюжэт кампенсуе цалкам усё. Вось гэта, дарэчы, тое, што не мог зрабіць у свой момант Фарэнгейт, таму што калі гуляць зараз у Фарэнгейт, ты глядзіш, што ў тебя спачатку гэта вельмі добрая дэтэктыўная гісторыя, а потым гэта скатываецца ў тое, што роботы пачынаюць паўстанне, дзіця індыга, якое прадказвае будучыню, ну і так далее, і так далее. Ну, тыпу там увогуле вар'яцтва. У 2005 годзе, калі я праходзіў Фарэнгейт у камп'ютарным клубе, для мяне было вельмі гэта незвычайна, таму што я ніколі датуды не даходзіў. Вогуле з гульнямі на Xbox 360 связана вельмі шмат, таму што, ну, для мяне, таму што вось гэта расцвет маёй геймерскасці, скажем так. Ён прыйшоўся амаль на Xbox 360, таму што мне вельмі пашанцавала ў тым плане, што у мяне быў Xbox. Як раней мы записываліся, тыпу,
Курыць у кадры? Не. Піць у кадры? Не. Ваше здароўе. Калі што, гэта ўсё безалкагольныя напоі. Слухай, мне вось вельмі падабаецца вот этот калнапельніс, таму што... Ён мне не падабаецца, таму што ён мне песком аддае. Мне увесь гранат песком аддае. А, сур'ёзна? Так. А мне наадварот, вось гранатавае піва. Вось мне вельмі падабалася гранатавае віно, і гранатавае піва таксама прыкольна. А малінавы закат? Малінавы закат. Я далей не ведаю. Стекает по сне. О, это Макс Корж. Вось зараз, калі я набыў сабе Xbox Series Xbox, мне вельмі было клёва з таго моманту, што да халеры гульняў з Xbox 360 зараз у геймпасе, і ты можаш гуляць у іх. Таму што... Колькі з іх ты пагуляў? Слухай, я прайшоў Dark Shooter, вось, першую і другую частку з Xbox 360. Мне яны тады вельмі спадабаліся. Я перапрайшоў Bioshock Infinite, які таксама выходзіў на Xbox 360, і я ўвогуле закахаўся ў Bioshock праз Xbox. Таму што у мяне на дысках былі і першы, другі і Infinite. Я спампаваў Infinite сабе на Nintendo Switch. Я набыў сабе на свічы, я чамусь думаў, што яго з геймпасу ўзяў. Не, на свічы. Я просто прайшоў, у меня ёсць твой аккаунт Nintendo Switch, у цябе мой таксама. Вось, і я прайшоў. Дызык вось, і я яго запускаю, і такі, ўсё на ангельскай, ну добра, да відзення. І выйшаў. Ну так, таму што... Набываць гульні за 40 евро, каб у іх не гуляць. Там такая тэма была, што калі выходзіў Xbox Infinite, Bioshock Infinite, ён спачатку выходзіў без лакалізацыі. У яго было там толькі некалькі моў. Там тыпу ангельская, нямецкая, італьянская і, мабыць, усё. Вось. І мовы ім дадалі, мне здаецца, праз некалькі месяцаў толькі. І калі выпускалі рэмайстары, яны выпускалі рэмайстар арыгінальны, які выйшаў. І яе не было падтрымкі мовы. Але калі памятаеш, у Bioshock Infinite была неарыгінальная агучка, якую зрабілі. Так. Я не памятаю, хто, дарэчы. Але там прафесійныя акторы былі. Не магу сказаць, выдатная ці не выдатная. Я памятаю, што ў Life is Strange была агучка даже на расійскую мову, якую зарабілі фанаты. Так. Ого. Вось. Про не ведаў. Ну што, пора пачынаць. Усім прывітанне, дзядзькі, дзяўчыны. Першы гікаўскі, 46-й выпуск. Хацім вам нагадаць, у нас ёсць цудоўны Patreon, дзе выходзяць падкасты «Замяніць расстрэлам». Хацеў бы сказаць, што выходзіць яшчэ першы наратыўны, але зараз ён не выходзіць, таму што у нас я не маю на яго часу. Вы нас можете... Вы можете нас падтрымаць у Тэлеграме, подписаться. Так, я не ведаю, хто гэты адзін чалавек, які пастаянна адпісваецца і падпісваецца, але калі я цябе знайду, то я цябе бульбай паб'ю. Вось, ну што? Я такі 41, ура, потом 40. Ну 41, такі, Вось, райце, пашэрыце. Паслухайце з бабушкай. Чаму бы і не? Паслухайце з бабуляй, так. Вось. Ну што, пагналі к навінам. Выйшаў тызер 7-го сезону Рыка і Морці. Рэліз будзе восенню. Дакладную дату пакуль яшчэ абвяшчаць не сталі. Будзе толькі на наступным тыдні. 6-й сезон Рыка і Морці. Глядзеў? Так, я усе сезоны яго паглядзеў. Я таксама. І я не магу сказаць, што я вельмі вялікі фанат Рыка і Морці. Гэта вельмі цябе неяк ведаеш, агараджае ад свету, у якім ты існуеш. Так. Вось, вось, прыгоды на 20 хвілін зайшлі-выйшлі. Так. Вось, і ось гэта мяне Рык і Морці... Хто-небудзь, я не ведаю, калі... Так працуе ўвогуле ўвесь кінематограф, але... Я не ведаю, ці слухае нас камбэх, але калі слухае, ты збіраешся рабіць... У цябе вельмі выдатная гучка Морці. Ты збіраешся рабіць 7-й сезон Рыка і Морці, калі ён будзе выходзіць? Ці мы будзем чакаць, пакуль ты дагучыш 3-й сезон, 4-й сезон, 5-й сезон, 6-й і толькі потом 7-й? То бок ты хочаш, каб ён адразу взяўся за 7-й? Ну, я не ведаю, я пытаю. Просто было б цікава, калі па выйсцю гэтага ўсяго. Я хацеў сказаць, што я не вельмі вялікі аматар, але так атрымалася, што я прачытаў усе коміксы па Рыку і Морці. Таму што тыя коміксы, якія выходзілі па Рыку і Морці, сюжэты для гэтых коміксаў, гэтых сюжэты тых, ну там не ўсе,
але там ёсць сюжэты некаторых серый, якія так і не знялі. Іх просто ператварылі ў коміксы. І калі што, я вельмі раю, там ёсць спешл з 5 коміксаў ці з скалькіх пра сусвет Dungeons and Dragons. Вельмі раю прачытаць. Вось гэта тыповы Рык і Морці з усім гэтым вар'яцтвам, лаянкай, з вар'яцелым рыкам і так далее, і так далее. Таму вось коміксы, калі вам не хапае вось гэтага сусвета, ці просто хочацца на некаторы час адключыцца ад усяго жыцця і просто працуеце на заводзе. Так, калі вы асабліва працуеце на Пяргале, то вы можаце пачытаць коміксы Рыка і Морці. Мне спадабалася, як падчас запісу Цёмнага лёсу мы з барадой такія, забаранілі называць назву фабрыкі. І Лёша кожны раз, калі ёсць магчымасць, ён такі, гэта Пяргаля. Ты вось звярнуўся да камбэга і яшчэ вяртаемся на той момант, дзе мы кажам разгон, толькі разганяем. Да прывітання, бо з'явілася яшчэ адна цікавая тэма. Мы ўдвох паглядзелі Лабадзіна. Мы ўдвох паглядзелі Чалавека-павука. Там далей ёсць навіна. Там ёсць навіна. Давай зараз, давай. Мы паглядзелі Чалавека-павука скрозь сусветы. Так, і як табе? Як правільна на беларускай мове, я не памятаю, як яго перакладаць. Просто арыгінальная назва перакладаецца што-то типу мульцісусветы. Там нешта павуцінне мульцісусветаў. Типа вуцінне мульцісусветаў, а першая частка, яна вельмі падобна называецца на другую. То бок, яе просто калі лакалізоўвалі, яе вельмі херова лакалізавалі, в смысле, у сэнсе назву. Вось, мне вельмі спадабаўся мультфільм. Я зазваю спачатку пра мультфільм, а потым пра агучку. Таму што мой родны гук зрабілі вельмі выдатную працу, як па мне. Вось. Мы ні ў коім разе не прыніжаем тое, што зрабіла кавярня. Я не глядзеў тое, што зрабіла кавярня. Я патлумачу чаму. Я заплаціў роднаму гуку. Так. Я заплаціў. Я кінуў данат на збор, вось, то бок, і за гэта яны мне прыслалі хутчэй, чым яны яго выпусцілі. А мне здаецца, яшчэ не выйшаў у сусвет. Я не ведаю. У сусвет. Ось, хутка ў Амерыцы паказы будуць. Беларускай мове. Так. Так а што, літоўцаў заставім беларускі адразу вучыць, а потым і амерыканцаў. Я праз гэты ліцвінізм зараз так троллю людзей, я просто не можу. Я ніхера не аматар ліцвінізму, ці што, але мне так падабаецца, як яны аграцца просто. Так вось. І просто кавярня малайцы, я не глядзеў, але я ўпэўнены, што ў кавярні, як заўсёды, ўсё на ўзроўні таксама зроблена, але я чакаў выключна родны гук, таму што грошы ёсць грошы. Вось. Я хацеў адразу пераглядзець там. Ёсць нават маленькі спойлер, тое, што крыху пазней выйдзе яшчэ версія ў 4К, магчыма, не ведаю. Таму што яна зараз у 720p. І гэта не вельмі зручна, таму што у якісьці момант я глядзеў... Але гэта, магчыма, быў сакрэт, камбэк прабачыў. Анонсы. Я ў якісьці момант, калі глядзеў, ён у мяне на ноутбуцы просто відарыс ён рассыпаўся часам. Ой, мне павезло, у мяне экран. Ён сыпаўся яшчэ больш. Так. Не, што я зрабіў? Я яго спампаваў. Вось. І праз ВМЦ вельмі добра ён пайшоў. Мабыць, я не ведаю. Вось. ВЛЦ, прабачце. ВЛК. Я не ведаю, ВЛК заўсёды называў гэты плеер. Вельмі спадабаўся мультфільм, вельмі не спадабалася тое, што гэта толькі палова сюжэту, таму што... Я з-за гэтага яго і ненавіджу. Мне так цікава было, я яго глядзеў. Ось я глядзеў 2 гадзіны, і я ні на што не адклікаўся. Бо у мяне бывае, калі я нешта гляджу, я магу там залезці, пачаць тик-токі глядзець. Вось. А тут яшчэ паказваюць, і потым яны такія, ха-ха, ось, я такі, зараз будзе бойка цудоўна, яны пераможцы, і яны такія, давідзення. Бачымся потым. Мне вельмі падабаецца, калі анімацыю робяць разумную. То бок, калі яна арыентавана там, ёсць жа гэтая тэма, даўнішняя, што анімацыя больш разрахована на дзяцей.
Вось. І мне вельмі падабаецца, калі адчуваецца, што людзі, якія робяць, яны робяць амаль для ўсіх узростаў, і яны, ну, анімацыю робяць заўсёды дарослыя людзі. І яны ў гэта вкладываюць вельмі шмат усяго, і калі ты бачыш нейкія адсылкі не толькі на іншых чалавекаў-павукоў ці коміксы, а там, напрыклад, калі ты бачыш адсылкі на папулярную культуру, калі ты бачыш адсылкі на якісь класічныя творы і так далее. Адсылкі на БЛМ. Так, вось. І ці вось гэты мем, дзе павукі паказваюць друг на друга. Вось. Я вельмі так само. Вось. Я вельмі спадзяваўся на тое, што ў гэтым мультфільме з'явіцца Чалавек-павук 1994 году. З таго мультфільму, які зараз мышыны пераклад адаптуе на беларускую і выкладываю першым гікаўскім. Ці што можаце паглядзець? Нешта мне падаецца, што ён там быў, але мы не заўважылі. Нет, яго там не было. Яго там не было. Ввогуле не было. Можа, там дзе-нибудь на заднім плане? Не, я хацеў, слухаю, моя мара была аб тым, чтоб ён быў галоўным персонажам. Не, чтоб яму просто скончылі сюжэт. Што, мабыць, Майлз Маралес з ім сустрачаецца, і там же ён... Ну, можа, машыны пераклад потым дамалюе. Ну, можа. Вось, як бы я гэта сябе уяўляў. Майлз Маралес прыязджае на гэты хаб, я не буду зараз спойлерыць, куды ён прыязджае, але там ёсць некаторая колькасць іншых чалавекаў-павукоў, за якімі ён размаўляе пра іх жыццё і як яны сталі чалавекам-павуком. Панк-павук, самы цудоўны павук. Так. І ў гэты момант ён бы, мабыць, сустрачаецца з Пітером Паркером 1994, дзе Пітер Паркер сказаў, што... Распавёў бы сваю гісторыю ў 2 словах. Так. І напрыканцы бы сказаў, вось мадам Павуціна памагла мне выратаваць Мэры Джэйн, і цяпер мы з ёй разам, і там, тыпу, у нас дзіця нарадзілась, ці нешта іншае, вось. І вось гэта было б для мяне цудоўна завяршыцца. Але ж, ты ж бачу, яна проста сраку ў кадр паказвае. Ты ж бачу галоўны сэнс, чаму гэтага немагчыма. Не? Ну, распавядай. У сэнсе. Вось гэта я спойлер толькі што ўкінуў. Ну так. Прыемнага прагляду. Запікай. Лепш запікай. Я просто выразу. А калі вы бачыце скачок кадру, то гэта быў просто спойлер сюжэту. І я яго просто выразаў. Не дзякуйце. Мяне вельмі ўразіла тое, што агучка на ўзроўні таго, што я б з задавальненнем паглядзеў бы ў кінотэатры. Пачакай, яшчэ момант. Мне пасля гэтага мультфільму захацелася бацькам патэлефанаваць. Ну так, бо там вельмі сур'ёзная тэма. Яны кранаюць гэтую тэму. Канфлікт дзяцей і бацькоў, які заўсёды адбываецца. Я не ведаю, ты шмат канфліктаваў з бацькамі, калі сталеў? У мяне проста прям праблемы былі. Да не, слухай, у мяне былі нейкія спрэчкі ўвесь час, але я выработаў сабе такую вось тую самую ненавісную беларусам памяркоўнасць. Вось у яе я сябе выработаў закон таго, што вельмі часта былі спрэчкі паміж бацькамі. Вось. І гэта неяк мяне кранала, але з часам проста гэта скончылася тым, што мне крычалі ў спіну. Ну добра. Потым прыхадзілі, прасілі прабачання, і я такі. Ведаеш, што мяне яшчэ ў Чалавеке-павуке? Вы б чулі, якая музыка сумная на фоне была. Гэта музыка, дарэчы, не ў нашых слухачоў, як звычайна якая-небудзь музычная падборка, якую мы падабралі спецыяльна пад падкаст, але мы записываемся пад саундтрэк зараз з If Online. Так. Мне ён вельмі падабаецца, я пад яго заўсёды кнігі чытаю, бо он такі, вельмі касмічны. Так. Вось. Мне вельмі спадабалася музыка у Чалавеке-павуке, асабліва, калі там быў момант, дзе ён сустрачае індыйскага Чалавека-павука. Так. І мне вельмі спадабалася, што класічная тэма са Spider-Man Unlimited, яна проста перарабліваецца на індыйскі матыў. Гэта так орна. Вось, вельмі спадабалася, асабліва калі там пачаў граць панк, калі грае хіп-хоп, яны вельмі запараліся. Саунд-дизайну, што ў першай частцы, што ў другой вельмі добра. Вельмі добра зроблены баунсінг, вось, мультыплікацыйны, калі падгучана амаль што, вось, калі гэта аніміравана, то гэта будзе падгучана. А аніміравана ў гэтым мультфільме амаль усё. Прычым яны вельмі цудоўна выкарыстоўваюць спалучэнне розных стыляў.
там нармальна, калі гіперрэалізм, гіперреалістычная графіка разам з выразкай з якога-небудзь фільма, калі ты бачыў, там былі кадры з фільму іншых чалавека-павукоў. І побач панк-павук, які аніміраван у гранжа, у якога які быццам газета. Так. І у яго анімацыя ў 12 кадрах зроблена класічнай, хаця амаль што ўсё ў 60 фпс. Ну, спачатку было зааніміравана. Ці ў 30, я не ведаю, не глядзім, мне здаецца, ў 30 ўсё ж такі. Ну вось, гэта вельмі цікава, і яны, гэта вельмі прыкольна абыгралася ў гульне, першай гульне па Спайдермену на PlayStation 5, на PlayStation 4 яшчэ на той момант, калі ён выходзіў. Там была тэма, што ты ж яму мог скіны мяняць свайму чалавеку-павуку, і там быў чалавек-павук адтуль скрозь сусветы, гэты касцюм, які быў аніміраваны у меншай колькасці кадраў, нібыта, чым сама гульня. Так. Што датычыцца агучкі. На агучкі мне вельмі спадабалася, як яны падабралі жаночыя галасы. Так, мне таксама. Вельмі цудоўна. Галоўны злодзей у агучкі нашага любімага вожыка это нешта настолькі яскравае. Я такі, гэта цуд, я хочу, яшчэ больш. Акрамя персонаж сам вельмі файны. Вось, у якога ёсць нейкая дзіўная матывацыя. Вось, і яшчэ... Але яна ёсць, так. Яго ввогуле падача нейкага... падача матэрыялу. Яго гаворка. Вось, вельмі такая смешненькая. І кожны раз, калі ён з'яўляецца ў кадры, я такі, прышпілена вожачак. Так. Ну, мне насамрэч усе ўразілі. Не, так. Застаўся задаволены ўсімі, мне вельмі спадабаўся камбэк там, мне вельмі спадабаўся... Камбэк таксама агучваў? Бля, мне... Я жартую, агучваў ён. Я толькі што так... Вось. Больш за ўсё спадабаліся насамрэч так жаночыя галасы, асабліва дзяўчына-павука. Так. Таму што вось яна вельмі ёй падыходзіць і бывае такое, калі ты глядзіш нейкую агучку, асабліва калі ты глядзіш аматарскую агучку і ты бачыш, што голас ты чуеш арыгінальную стужку, таму што гэта ўсё ж такі агучка, а не цалкам дубляж, і ты чуеш, што голас зусім не падыходзіць. Агучана добра, але голас іншы. Вось. Калісьці гэта гучыць вельмі добра, калі там, напрыклад, вось як калі глядзець на голас галоўнага злодзея, ён такі тыпу крыху брутальны, вось такі рычашчы, і там вожак часам просто ён мурлыкае ў якісьці момант, і ты такі, гэта гучыць вельмі, вельмі прышпільна. Вось. Таму ўсё максімальна спадабалася, вельмі раю занесці данат майму роднаму гуку. Здаецца, пагляджу версію ад кінакіпы яшчэ, таму што, я з задавальненнем перагляджу гэты мультфільм. Кавярні, на кінакіпе яны выходзяць, усё. Вось. Я пагляджу агучку кавярні таксама, калі яна выйдзе ў сусвет. Ты падумаў бы 2 гады таму, што ў цябе з'явіцца магчымасць некалькі варыянтаў абіраць беларускую агучку на мультфільм па чалавеку-павуку, які толькі што выйшаў. Так. Хлопцы, вы вельмі вялікія. Так. Вялікі дзякуй за тое, што вы робіце. Таму што гэта такая, ці што, паслухайце, у нас ёсць цудоўны падкаст з вожыкам, з якім мы размаўляем пра тое, якім увогуле контент з'яўляецца зараз на беларускай мове. Вельмі шмат усяго вельмі навінавага, палітызаванага і так далей, і так далей. Мала хто робіць контент, каб адпачыць. Людзі стаміліся ад беларускасці. Так, і вельмі бачна зараз, напрыклад, па нашым праслухоўванням, калі ў нас там раньше там стабільна 5, 6, 7к на выпуске, то зараз там 2к на выпуске. І я табе учора ці сёння, я не памятаю, я пісаў пра тое, што у нас на один выпуск вярнуліся старыя праслухоўванні. Тыпу нас зноў паслухала да халеры людзей. Але мы бачым, што людзі адпісваюцца ад беларускамоўных тэлеграм-каналаў, вось як, напрыклад, як у нас... Не палітычных. Не палітычных, таму што яны наеліся гэтым. Я не ведаю, як адбываюцца там справы у нашай Нівы ці ў Радыё Свабода, якія пішуць пра палітыку цалкам. Мне здаецца, слухай, тык-ток это такі сабе паказчык. Да, зусім. Але ў тык-токе таксама з'яўляюцца людзі, і
Я вось запісаўся з апошняга, я знайшоў дзяўчыну фотографа з Магілёву, якая ездзіць па Магілёўскай вобласці і здымае вёскі, здымае такой звычайны нататнікаўскі контент, але ну просто у дзяўчыны вельмі добра атрымліваецца рабіць сваю працу. Ну то бок яна добра здымае відэа, яна добра вельмі прыгожыя фоткі робіць. І я на яе падпісаўся ў інстаграме, я з задавальненнем гляджу тое, што яна выкладае, і ну вось мне ўсё амаль што падабаецца. Ты на кагосьці падпісваешся ў тиктоке? Так. Я ўвогуле. Там просто ёсць, калі ліснуць у тебя є стужка з падборкай відэо, а ты можаш глядзець толькі тых, на каго ты падпісаны. І я там звычайна падпісваюся на беларускамоўны контент, які мне так цікавы. І все. Акрамя гэтага нічога няма. Моя стужка зараз у большасці сваёй састаіць з Лебеговіча і дзяўчыны з Днепра. Вось. А што з дзяўчынай? Якая стаіць у столба. Я зразумею, не. І вось я такі цудоўны. Лебеговіч таксама пачаў трапляць ка мне ў рэкамендацыі, але я неяк так не цікаўлюся гэтай тэмай. Я вельмі рады... Гэта, ведаеш, гэта не тое, што ты мусіш цікавіцца. Гэта сам факт існавання такога вельмі здзіўляе. Мне вельмі падабаецца, што у украінцаў вырас вось гэты украінамоўны сегмент, і у ім з'яўляюцца свае асабістыя мемы, вялікія мемы. Велізарныя, бо у нас пакульсьці велізарных мемаў няма. Ну, то бок, я разумею, што... Свінізм. Ну, гэта для нас мем. Літоўцы не выкупаюць, яны думаюць, што мы ўсур'ёз. Але я хачу напісаць які-небудзь трэд у твіт на літоўскай мове пра ліцвінізм. Каб паглядзець, што будзе. Каб забралі ВНЖ. Так. Ну ладно, гэта ўсё такое. Ну я зразумела так не зраблю, таму што я ўсё яшчэ намагаюсь растлумачваць людзям, што тыпу гэта маргінальная пазіцыя, і насамрэч даволі шмат людзей з гэтага сцябецца, бо на тых выходных мая дзяўчына была, яна камунікавала з настаўнікам гісторыі літоўскім і пачала яго троліць пра тое, што ён сказаў Вітаўтас, а яна яго выправіла на Вітаўт, яго парвала. Вось. Таму да навін. Тут Sony падзялілася сваімі падрабязнасцямі прылады Project Q, калі ты памятаеш такое. Я калі гэта чытаю, у меня гэта заўсёды ў галаве Project Q. Ну, яна ж PlayStation Portal. Так. І гэта вельмі дзіўна, таму што PlayStation Portal гэта PSP по факту. Ну, тыпу, абрэвіатура PSP. Типа PlayStation Portable или PlayStation Portal. Вось. То бок гэта яшчэ адна PSP. Вось. Прылада дазволіць выдалена далучацца да PlayStation 5 па Wi-Fi. То бок ні халера вам не будзе ніякага 5G, туды не будзе ўстаўляцца сім-карта, то бок гэта не, ну, гэта 100% не паўнавартасная прылада для геймінгу. Толькі Wi-Fi, толькі дома, толькі калі вы... Толькі стрімінг. Так, толькі калі вы дзеліце свой тэлевізор з кімсьці з сям'і, у вас дзяўчына хоча глядзець Netflix, дзеці хацяць глядзець мульцікі, а вы хаціце на сарцірі гуляць у PlayStation. Вось. Portable. Так, вось, дзіўна тое, што стрымінг на PlayStation вельмі выдатна працуе з айфонам, вельмі выдатна працуе з айпадам, вельмі выдатна працуе з Android-тэлефонамі, і можна тое ж самае стрыміць бескаштоўна, ты проста сабе набудзеш нейкі. Ёсць афіцыйны геймпад ад PlayStation, які сертыфіцыраван PlayStation, які падлучаецца да тэлефону. Ну, то бок ты тэлефон вставляеш... Не, ты тэлефон вставляеш у гэты геймпад, і ты можаш гуляць. Усё. І яму ўжо некалькі год. І у мяне ёсць людзі, якія гэты геймпад набылі і карыстаюцца, і ўсё добра. Вось. Галоўным чынам девайс прызначаны для стрымінгу. У яго будзе... Выключна з PS5. Так. Ніякіх воблачных. Ніякіх, нічога, толькі ваш PS5. Бо воблачны геймінг Xbox забраў. Экран 8 цэляў, 1080p, 60 Гц. Ну, то бок, дарэчы, у мяне... Трымаецца 8 гадзін. У мяне ніякіх пытанняў няма да таго, якой у ім экран. Ну, то бок, добра. Мне гэта, калі б я для сябе браў, мне бы гэта падыходзіла. Ну, конечно. Ты такі аматар Nintendo. Табе, калі б ты быў субраць нешта гэтага, табе б зараз бы прыляцела. Ну, сказалі, па у Nintendo твоім скокі. Ну, так. Скокі экран. Да, добра. А OLED у тебе ёсць? Ёсць. Нема. Nintendo Switch OLED.
У тебе не Switch? У мяне не, але ён існуе. Калі будзе Але ж у патрэбна... тебе нема? Не, у мяне няма. Ну, У вось і мяне, ўсё. у мяне Вось і ўсё забі яшчэ моя самая першая Nintendo Switch, якую я набыў на старце кансолі. І у мяне яна ні разу не лагала, у мяне ні разу з ім не было ніякіх праблемаў, у мяне не было... Але курва, як так крамар працуе? У мяне вось толькі праз у 2022 годзе я набыў кансоль у 2017, у мяне ў 22 годзе пачаў слегенца дрыфціць левы стік, я просто набыў сябе новы джойкон тады. І ўсё, вось, усё выдатна. Правы джойкон як жыў, так і жыве. Вось, самае галоўнае... давай адразу скажу, што ў прылады не будзе падтрымкі Bluetooth, потому што там будзе PS-Link. PS-Link — это новая распрацоўка PlayStation, якая падлучае беспроводныя навушнікі, і у іх там тыпу меней затрымка, нібыта, чым по Bluetooth. Плюс будзе джек 3,5 мм. То бок цябе нічога не перашкаджае. Вельмі зручна падчас таго, як беспроводныя навушнікі ідуць толькі наперад. Рабіць джек 3,5. Ну так. І адсутнасць Bluetooth. Ну так. І ўсё роўна ёсць нейкія AirPods і ўлічваючы тое, што ў цябе гэта ўсё каштуе $200. Так, вось гэта такое самае... А ведаеш, што можна зрабіць? Бярыце, набываеце сабе за $150 Xbox контроллер Pro і гуляйце. Траціце 55 евро, набываеце сертифіцыраваны джойстик для телефона, і у які вставляецца і гуляеце. Для мяне гэты девайс Project Q, PlayStation Portal, як вы яго не клічыце, гэта девайс толькі для таго, каб просто зарабіць нейкую справаздачу перад сваімі акцыятрымальнікамі і сказаць, што вось мы распрацоўваем жалеза, і так далей, і далей. Я вось ні халеры не разумею, чаму Sony не хоча вярнуцца да PSP. Я ведаю, што ў іх былі вельмі недобрыя ўражанні з PSP, у тым плане, што яе вельмі хутка прашылі, і першая PSP гэта цалкам народная кансоль, на якую выходзіў Homebrew, на якім усе чыталі кнігі, і так далей, і так далей. Я, як уладальнік першай PSP, у гэтыя годы магу адразу адказаць, што... Ну, не ў гэтыя годы, она мне там крыху пазней была. Вось. Я магу адказаць, што я цалкам ёй карыстаўся просто як смартфонам на той момент, таму што ў мяне была Nokia 6124 Classic на Symbian, і там, ну, асабліва нічога там не было такога, каб нармалёва паглядзець фільмы, напрыклад. Я глядзеў фільмы на PSP, і я памятаю, што я набываў UMD-дискі з фільмамі. Уяўляеш, прадаваліся UMD-дискі з піратскімі, так, якія ставляліся ў PSP. У мяне была PS Vita. PS Vita набываў на старце. Вельмі дзіўна было, канешне, тое, што ў мяне был Xbox 360 і PlayStation Vita. Вось. Быў цалкам ёй задаволены, быў цалкам незадаволены, калі скасавалі падтрымку PlayStation Vita, а яе скасавалі па факту праз 1,5 гады. Вось, нічога, ну там амаль нічога не выходзіла. Зараз, калі у мяне да сіх ёсць PlayStation Vita, тая моя старая. І калі я яе браў урокі, я там час ад часу там перапраходзіла, памятаю, я перапраходзіла Uncharted, калі я ездзіў у камандзіроўку, я жыў у лесу на мёце. Па начах было вельмі дрэнна спаць, і я перапраходзіў тады гульні з PS Vita. Было на той момант вельмі круто у тым плане, што не гледзячы на тое, што дэвайс стары, да яго адразу падлучаліся беспроводныя навушнікі, ніякіх праблем з гэтым не было, як былі праблемы з Nintendo Switch, таму што там у Nintendo Switch былі праблемы? Так, вельмі доўгі час на Nintendo Switch нельга было падлучыць беспроводныя навушнікі. Цудоўна, я просто памятаю увесь час, ну ось, калі я набыў год-два таму. Вось. І калі я быў у Менску апошні раз, я сядзеў на чыгуначным вакзале ў Менску са сваімі Sony VX... я не памятаю назву. У іх з назвамі? Так. Ось, і я сядзеў са сваімі сонькамі і праз Bluetooth просто канекціўся да свіча і гуляў у Ведьмара. Мне добра было. Не разумею, чаму Sony не хочуць, не захацелі рабіць новую PSP, таму што калі б зараз Sony... Ну, па-першае, Sony могуць вельмі моцна адкусіць частку рынка Nintendo. Таму што Nintendo паказалі зараз, што партатыўны геймінг — гэта не толькі геймінг пра тое, што ў цябе там на ім нейкія мабільныя праекты, як это было ў PSP. У яго, вядома, былі большыя праекты, але 70% праектаў PSP — гэта парты з PlayStation 1,
якія мы гулялі, ці гэта амаль мабільныя гульні тыпу Патапона, якія просто вось таймкілер. Нешта мне падаецца, што Sony гэтага не робіць выключна з-за таго, што яны хочуць нешта, каб усе бачылі, што вось Sony нешта робіць, але пры гэтым не хочуць вытрачаць вельмі шмат грошай на распрацоўку гэтага. І магчыма, у гэтым нешта ёсць. Мабыць, мы просто не бачым карціну ў цэлым паўнавартасную. Мабыць, яны зноў баяцца, што там яе прашьюць вельмі хутка, як гэта было з Nintendo Switch, які таксама, але Nintendo Switch сябе вельмі добра адчувае і прашыта. Вельмі добра, таму што, па-першае, вельмі шмат людзей не сталі прашываць Nintendo Switch. У мяне сярод маіх знаёмых у дахалера каго ёсць Nintendo Switch. Ні аднаго чалавека з прашытай Nintendo Switch няма. Я прашью сваю Nintendo Switch у той момант, калі выйдзе новая Nintendo Switch, калісьці выйдзе там Switch 2 ці з неймінгам у Nintendo тое ж самае, што з неймінгам у Xbox, таму гэта, вядома, будзе не Nintendo Switch, гэта будзе, не знаю, Switch U2. Міту. Типу, Switch Life Matters. Я нагадываю, што калі ў іх быў вельмі паспяховы Nintendo Wii, яны зрабілі Wii U і даже не сталі растлумачваць сваю аўдыторыю, што гэта іншая кансоль, а не дадатак для Wii. А як табе Xbox One? Амаль 70% людзей, у якіх былі Wii, падумалі пра тое, што Wii U гэта просто планшет для Wii. Тыпу, просто контроллер с экраном за коштам з кансоль. Ніхто не стаў разумець, што, там толькі такія самыя зразумелыя хлопцы выкупілі, што гэта нармальная новая. Яны даже на прэзентацыі цалкам не паказалі, што гэта новая кансоль. З неймінгам Xbox таксама, але яны ж перайшлі вось на гэтую тэму, што ў іх зараз будзе Xbox Series S, Xbox Series X, напрыклад. Xbox Series там Y, Y, Xbox Series там, не знаю, R і так далее. То бок яны зараз так будуць. Я бы вельмі, калі мне было незразумела, чаму, ты ведаеш, чаму Xbox 360? Таму што ў іх там у лагатыпе выкарыстоўваюцца колы, а ў коле 360 градусаў. Так, это было зразумела. Тыпу... А чаму Xbox One? Я на той момант падумаў, што яны захацелі нармальны неймінг. І наступны Xbox будет Xbox 2. Так. І цалкам зразумела. Яны такі, окей, у нас быў Original Xbox, мы паспрабавалі. Потом быў Xbox 360, якая цалкам прапампаваная версія першага Xbox. Яны просто... Можа таму, што Xbox One нагадываў Xbox Original? Там коробка гэта. Не, я бы не сказал. Ці таму, што Xbox One вельмі падобны да Відзіка, а Відзік гэта першы праігрыватель віды. Xbox One. Так, мабыць і так. Тебе. Окей, там у кансолі была моцная эвалюцыя, таму што на Xbox 360 нельга было уладкоўваць нейкія праграмы, каб слухаць музыку і так далее, і так далее. На Xbox One гэта ўжо цалкам смарт-устройства, смарт-прылада, на якой можна глядзець фільмы, на якой можна было слухаць музыку і так далее. Там вельмі шмат скончана, якой можна глядзець фільмы. Так, гэта по факту камп'ютер. Зараз Xbox і зараз тая ж PlayStation 5 гэта цалкам мультымедыйная сістэма, у якім можна рабіць усё амаль што. Вось. І для мяне было б зразумела, калі б усё ж такі гэта быў Xbox 2. Але, не так не. Як табе ўвогуле жывецца з Xbox'ом? Цудоўна. Тыпу, у мяне вельмі шмат людзей, яны падтрымліваюць плойку. Ім там падабаюцца эксклюзівы і так далее, і так далее. Я не бачу в эксклюзівах плойкі нічога выдатнага для сябе, таму што першы эксклюзіў плойкі, які я ўбачу, для мяне гэта быў не Uncharted, гэта быў The Last of Us. Я такі, вау, як цудоўна, якая цудоўная гульня. Вось, а потым выходзіць, я не кажу, што я зараз паслядоўна кажу, умоўны Horizon, і я такі, гэта The Last of Us? У мяне тое ж самае было і именно з Horizon. Калі выйшаў Horizon, я такі, гэта The Last of Us, зноў стэлс у траве. Так, я такі, ага. Мне не падабаецца тое, што геймплей не адрозніваецца. Я гуляю у гульню з іншым сюжэтам, з іншым сеттингам і так далее. Але з пункту гледжання механік я гуляю тую ж гульню. Я зараз у прыклад ведаю, што прынесуць God of War.
Ну слухай, з God of War у іх добра Мне атрымалася. вельмі падабаецца стары God of War, і я вось, дарэчы, Потому што гэта быў слэшер. на PSP вельмі добра праходзіў яго. Я быў вялікім фанатам трэцяй Devil May Cry і чацвёртай Devil May Cry. Мне таксама вельмі спадабалася. Я ты варыят, які прайшоў перазапуск Devil May Cry, які спрабавалі рабіць на Xbox 360 на той момант. І я прайшоў апошнюю Devil May Cry, якая мне таксама, ну я не могу сказаць, што она мне спадабалася, ну якую я лічу пятай часткай, але насамрэч у іншая назва, я ўжо не памятаю якая. Вось, але там ёсць і Данте, там ёсць і Ніро, і там далей працягваецца іх гісторыя. І мне якісьці момант быў, што я вельмі закахаўся ў слэшеры. Мне здаецца, што праз гэта я прыйшоў у першы Dark Souls, таму што першы Dark Souls па баёўкі вельмі... Што, нагадуе слэшер? Нет, ён вельмі нагадвае трэці Devil May Cry сваёй складанасцю. І тым, што ты пастаянна траеш, тым, што ты завучваеш анімацыі босаў і так далей, і так далей. Dark Souls яны даволі моцна гулялі калісьці ў слэшер. Я калі сабе, ну, калі мне падаравалі Байонету, я захожу, гуляю, я такі, гэта ж Devil May Cry. Типа, просто толькі мадэлька персонажа іншая, і ўсё. Мне такие, да не, это же слэшеры, они все подобные. Такие, не, это вось Devil May Cry. Анимации амаль один у один. Слухай, я бы тебе вельмі параіў пагуляць не з пункту гледжання сюжэту, а з пункту вельмі крутой баёўкі. Astral Chain, вось. Я ведаю. Яна вельмі падобная на старыя анімэхі 90-х. Ну, там тыпу на меха асабліва 90-х гадоў. І гэта ж тыя самыя распрацоўшчыкі, якія рабілі і Байонету. І вось проста да чаго яны давялі да якога ўзроўню свае баёўкі і да таго, як гэта можа быць цікава. Асабліва я гэту гульню праходзіў, калі я ездзіў у 2018-19 годзе ў Вільню пастаянна на цягніках. Я тады даволі шмат гульні на Nintendo Switch прайшоў. І я спачатку гуляў на нармалёвым узроўні складанасці, а потым я пераключыўся на самыя сложныя. І я такі, так вось у гэтым тэма. Тыпу, мне не трэба сюжэт. Сюжэт там, ну, як ва ўсіх слэшерах. Вось, зараз адэпты сюжэту Devil May Cry прыйдуць кідаць мяне гаўном. Вось. Ну то так. Якое стаўленне ў цябе да PlayStation? Ну, слухай, як кансоль, мне не падабаецца палітыка Sony. Гэта па-першае. Вось, нават... Насамрэч, палітыка Xbox не падабаецца, честно кажучы. Напрыклад, той же самы момант з тым судом паміж Sony і Xbox. Калі вось, а там можа быць раптоўна яны зробяць... Яны неяк так дзіўна сказалі, тое, што Xbox плохія, таму што Starfield будзе выходзіць выключна на Xbox і Windows. Эксклюзів, то ж самае робіцца. Разумееш, у чым фішка? Гэта эксклюзіўнасць пляцоўкі ад кампаніі, якая з'яўляецца часткай гэтай пляцоўкі. Таму што Bethesda належыць на дадзены момант Microsoft. Выходзіць Final Fantasy 16, ці якая, яна выходзіць эксклюзіўна для PlayStation, і ні ў кога, ніякіх пытанняў ад гэтага не ўзнікае. Вельмі шмат часу расчараваўся ў Final Fantasy. Вельмі. Я хацеў набыць сабе 15-ю. Мне спадабалася эксперымент таго, што яны адышлі ад пакроковых баёў. Тое, што там з'явілася такая нармальная еўрапейская баёўка. Таму што, опять-таки, зараз аматары Baldur's Gate і ўсяго гэтага яны мяне закідаюць лайном, але мне не падабаецца пакроковая баёўка. Там я гуляў у той же Divinity Original Sin. Як ты дурака гуляеш? Не, тыпу, у мяне няма праблемаў, я з задавальненнем гуляю трэціх герояў і так далее. Але вось чамусьці в японскіх RPG у мяне заўсёды вельмі вялікая праблема ў тым плане, што баёўка незразумелая. Вельмі странная тэма з білдингам. Вельмі странная тэма з тым, што ты можаш проста ісці па карце і у іх же там выпадковыя баі. Типу, тебе не показывается про противника, а потом ты просто идешь, и у тебя починается бойка. Мне падабаецца, я не памятаю уже гульню.
якая гіперрэалістычная такая. Якая пра Чэхію? А чэхаў так яна. Як яна? Я зразумеў, пра што ты. Ну вось, дарэчы, гэтая гульня у яе пры фаст-трэвеле ёсць моманты, калі ты можаш наткнуцца на нейкіх бандітаў. Ну, такое, дарэчы, было яшчэ ў Neverwinter Nights першым, калі ты фаст-трэвеліў. Ну, калі ты пераходзіў з адной зоны карты на іншую зону карты, ты у падарожжы на цябе маглі напасці, таму што табе трэба было адпачываць у час падарожжа. Я хацеў яе прайсці, але я просто паглядзеў сюжэт на Ютубе. Ну, яна ў мяне ёсць. Я яе набываў, яна была на зніжкі. А дзе? На якую? На Xbox. На Xbox ёсць? Так. Чаму ты не гуляеш? Kingdom Come Deliverance. Kingdom Come, так. Вось. Таму што яна мне не спадабалась. Я такі, блин. Не, дзякуй. Мне там баёўка не спадабалась. Ну так, то баёўка дзіўная, насамрэч. Трэба дае ці звыкаць, ці вось задрачваць яе. Што, у нас тут была невялічкая паўза, і мы вырашылі пісацца без навушнікаў, бо тут такая спякота, што немагчыма. Як стала вядома, новае тэлешоу пад назвай Fallout. Памятаеш, была такая гульня ад Bethesda. Слухай, цудоўная гульня. Не, нічога не кажу. Мне вельмі падабаецца бугурт наконт трэцяга Fallout'a. Ад аматараў Fallout'ы былі ізаметрыі. Вось, а трэці такі, вау. І все такі, о, гаўно! Так. Слушнікаў неяк. Дзіўна пісацца, не чутна маніторынгу зусім. Прайм-відэа абвесціла, што адправіць прыхільнікаў у прыгоду ў прытулак 33, які будзе размяшчацца ў Лос-Анджелесе, то бок экранізацыя будзе праходзіць у Лос-Анджелесе. Калі вы хацелі, каб гэта было... Як называўся дадатак да трэцяга Fallout? Нью-Вегас. Каб гэта было ў Лас-Вегасе, то струк вам. Слухай, я калі пісаў гэтую навіну, я такі, тыпу, я ўвогуле не веру ў экранізацыі Амазона. Вось зусім. Амаль што. Мне пасля колы часу, пасля ўладара пярсцёнкаў, і проста знікла нейкае жаданне глядзець праекты Амазон. Я вось... я не аматар Fallout'a, я зусім не буду глядзець яго. Хіба гэта быў не HBO? Не. Гэта Амазон. Потым The Boys, гэта таксама Амазон. Не глядзеў The Boys. Ну вось, і я прачытаў комікс. У іх вельмі добры з экранізацыяй. Ну вось такія самыя буйныя іх праекты, таму што шмат грошай было вкладзена у колу часу. Шмат грошай, і, дарэчы, яны зараз здымаюць другі сезон колы часу. Зараз ідзе забастоўка сцэнарыстаў. Зараз ідзе, мабыць, будзе забастовка актораў. Забастоўка актораў. Вось. І праз гэта я упэўнены, што Fallout выйдзе не хутка. Ну, то бок, калі ён быў павінен выйти ў 24-м годзе, ён выйдзе недзе ў 26-м. З гэтай жа забастоўкаю і звязана, чаму перанеслі выдму новую. І ввогуле гэта мода на тое, што трэба разбіваць фільмы на две часткі. Фільмы, мультфільмы, той же самы Чалавек-павук, курва матка боскай гудзеры. Я учора чытаў Ресетером, і раней там былі толькі гульні, а зараз там ёсць абмеркаванне на любы конт. Вось, і я чытаў пра тое, што тыпу сліў пра тое, што насамрэч у выдмы будзе 3 часткі, а не 2. Я не ведаю. Тебе б цікава было паглядзець экранізацыю Fallout'a? Слухай, мне вельмі падабаецца трэці Fallout і Fallout New Vegas. І я бы паглядзеў, што ў іх атрымалася. Калі атрымаецца добра, то чаму не? Ну так. Не, ну так можна судзіць увогуле пра ўсе рэчы. Гэта так можна судзіць. Я пачытаю новую кнігу, калі яна атрымаецца. Ну вось калі новая кніга пра Ведзьмара ад Сапкоўскага атрымаецца добра, я яе пачытаю. Але так не будзе. Слухай, тут рэч у тым, што я хутчэй за ўсё чакаю гэты серыял, таму што мне цікавы свет Fallout'a. Вось, і таму я пагляджу серыю, і калі яна будзе добрая, то я працягну яго глядзець. Як у мяне здарылася з The Last of Us. Я, дарэчы,
там у нас ёсць навіны, давай вот зараз пра гэту навіну паразмаўляем. Суаўтар серыялу The Last of Us гатовы заняты патэнцыйным спін-оффам серыялу у будучыні, але толькі калі ў гэтым будзе сэнс, як он выразіўся. Ну будзе сэнс гэта, ці будзе вялікі хайп па гэтай франшызе? Так, далей таму што яны же Ніл Дракман і Крэйг Мейлзел The Last of Us, яны казалі пра тое, што мабыць серыял не скончыцца на другім сезоне і мабыць ці ў яго будзе нейкі працяг далей лагічнага сюжэту не гульні. Да, не гульні. Ці яны расцягнуць сюжэт другой гульні амаль што на 2 ці на 3 сезоны. А гэта шмат філераў, а гэта ад себя. Ну это тое, што адбылася з The Walking Dead. Ну так. Вось. Кажучы пра Fallout, мне просто не зусім цікава гэты сеттинг праз тое, што ў кіно ён быў даволі шмат. Ну то бок апокаліпсіс. Так, то бок у нас ёсць той же самы The Last of Us, у нас есть Mad Max, у нас ёсць там бегучы палезу. Не по лязе, а не по лабірынту. Блядь, па чаму я там бежаў, я уже не памятаю. Бегучы пад спайсам будзе, няхай будзе так. Вось. Юна? Так. Колькі людзей угарае над тым, што ў выдме зараз назва галоўнай рэчы гэта спайс. Я намагаюсь зараз помніць. Ну, у цэлым не постапок. Да, не цікавы постапакаліпсіс, і таму я не гуляў, дарэчы, ні ўводную новую гульню Fallout. Я гуляў у другі Fallout калісьці, там спрабаваў я яго, так і не прайшоў. Я спрабаваў гуляць у трэці Fallout, мне здаецца, я яго скіпнуў праз гадзіны 2. І я ніколі не гуляў у чацвёрты Fallout. Ні разу, я яго ні разу не запускаў, просто не цікава было ввогуле. І там як он называется? 76. Я не мог лишь бы вспомніць, тому што гэта будзе Fallout 33, тут Fallout 76. Такой же нейминг просто вот от Xbox взяли. Так, мне здаецца, ось Bethesda набылі лічбы. Так, это типу бомбасховішча. Ну, а ты ведаеш, для чаго ўвогуле існавалі гэтае бомбасховішча? Не. Кожнае бомбасховішча было разлічана на нейкі свой эксперымент. І ў некаторых ставілі эксперымент, там, напрыклад, што будзе з людзьмі, калі ім даваць толькі там воду. У другіх ёсць бомбасховішча, якое разжылось так, што яно тэхналагічна прасунулася на некалькі соцень гадоў наперад. Вось, і то бок у кожнага бомбасховішча быў нейкі свой сэнс гэтага эксперыменту. Яны збіралі людзей просто, каб эксперыментировать над імі там. Вось так. Цікава. Ага. А ты не ведаў. Але я не буду гуляць. Ты гуляй. Не. Ну, бо мне геймплей не цікава. Не цікава мне. Ну, гэта шутер, ну. РПГ? Вось. Не цікава мне хадзіць. Гэта я, калі мне клічуць на рэйв. Не цікава мне хадзіць. Навіны пра гульню, якую мы не гуляем. Якую мы не гуляем, але вельмі хочам. Baldur's Gate 3. Так, чакаю, калі выйдзе на Xbox. Магчыма, ў гэтым годзе паведамілі тое, што таму што яны знайшлі рашэнне для таго, каб запусціць ее на Xbox Series S. Так. Вось, яны такія, магчыма, вам не прыйдзецца чакаць вельмі шмат часу, і магчыма, ўжо ў гэтым годзе яна з'явіцца. І таксама для гэтай жа цудоўнай гульні выйшаў новы патч, апісанне патчу якога не вместілася ў Steam. Так. Не хапіла строчак. І таму гэты апісанне патчу можете пачытаць, калі у вас, не ведаю, тыдзень вольны ёсць, можете пачытаць на афіцыйным сайце Ларіанов. Ось так. Але ў той жа момант я разумею, што вельмі шмат часу я ў гэтай гульні не праведу. Гэта для мяне будзе адна з тых гульняў. Глядзі, у мяне есть просто такой клас гулень, тыпу, яны мне вельмі спадабаліся, але іх не прайшоў до конца. Так. Вось ёсць у мяне такая рэч. Я не ведаю, ці ва ўсіх такое ёсць. Вось, напрыклад, пра дэтэктываў. Гульня, у якой няма баёўкі, пра паліцэйскага, які страціў сваю памяць. Вельмі вядомая, яна там амаль гульню года не атрымала. Я не памятаю такое. Ты гоніш? Не. Ну, сур'ёзна. Намаляваная акварелью. Я не...
Просто цікава, як ми кожен раз топаємося, у нас з'являється одразу пиво, потім їжа. Ми сюди прийшли бухнуть і поїсти, здається. Так, калі ты бухаеш безалкагольным півам, а есі вінаград толькі. Гільдыя сцэнарыстаў вырашыла падлічыць, колькі б вялікія студыі змаглі б патраціць грошы на якія челюсты вінаградамкі. Давай. Ідзе вялікая забастоўка, тучы згушчаюцца. Вось, і гільдыя сцэнарыстаў... Нібыта апісанне для гульні престолу. Гільдыя сцэнарыстаў вырашыла падлічыць, колькі б вялікія студыі патрацілі б за год, калі б пагадзілі б на умовы пратэстуючых, і гэта менш за 1% у большасці студый. Але Діснею крыху больш, яму прыйдзецца выдаткаваць 70... Ну, ось самі збірай яго по полу. Прыйдзецца выдаткаваць 72 мільёны даляраў у год, але гэта таксама менш за 1%. Цікавае меркаванне, што насамрэч... Што Дісней гаўнаеды. Яны насамрэч баяцца вельмі пайсці на гэты крок, таму што гэта будзе прэцэдэнт. І тады гэта адбудзецца, таму што зараз там амаль што прадзабастоўка ідзе ў Великабрытаніі па тым жа самым умовам. І калі тыпу яны пайдуць на паваду у гэтых сцэнарыстаў, тады гэтыя забастоўкі могуць пачацца цалкам везде і ўвогуле індустрыя встане. Ну вось менавіта таму топ-менеджеры гатовыя ахвяраваць некаторымі праектамі на год-два замест таго, каб гэтыя сродкі проста даць людзям. Ты ж ведаеш, што на дадзены момант ідзе яшчэ забастоўка карэйскага Netflixу? Не. Вось карэйскі падроздзел Netflixу, там пратэстуюць акцёры другога плану, таму што яны зарабляюць значна менш, а проекты Netflixу лічыцца як очень... Я очень разочарован. Проекты Netflixу, яны ідуць як вельмі вастребаваныя, на іх вельмі вялікі попыт. Вось, і таму грошай за іх мусіць даваць больш. І калі акцёры першага плану атрымліваюць дастаткова грошай, то акцёры другога плану яны атрымліваюць значна менш, як бы яны прыйшлі ў якую-небудзь, не ведаю, хоум-студыю, і там бы нешта знялі. Вось, і таму іх таксама ідзе забастоўка. Але на іх ввогуле ніяк не рэагуюць, і карэйскае падраздзяленне... А ведаеш чаму? Таму што яны акторы другога плану. Так. І вельмі шмат пытанняў да таго, што зараз хочуць пачаць забастоўку акцёры, якія ўвесь час знаходзяцца на пляцоўкі, але мы іх не бачым. Моушн, хтосьці там. Ну да. Ну, і хутчэй за ўсё яны, як і Лукашенко, просто такія: мы нічога не будам рабіць, мы просто пачакаем. Ну так. Галоўнае, каб мой родны гук, кавярні і ўсе іншыя не пачалі забастоўку акторах агучкі, каб мы ім болей донатаў дасылалі. Заносьце грошы акторам агучкі. Тады у нас будзе контент. І нам. Нам таксама. Дякую вялікі, што паслухалі. Можете подписаться на нас на любой подкаст-пляцоўцы. Можете подписаться на нас на Ютубе, на Телеграме, на Патреоне. У нас есть Твиттеры. У меня появился Blue Sky. Навошта ён табе? Хочу паглядзець, што гэта, таму што там таксама сядзіць тыпу Blue Sky, гэта нешта накшталт насамрэч Мастадона, то бок там таксама свае сервера і так далей. Там ёсць беларускамоўны хаб. Ён не такі вялікі, здаецца, як у Мастадоне, там, мне здаецца, меней людзей. Барада займець гэтым. Але там, напрыклад, дзяўчынка, якая робіць твиттер Девбая, вось, і яна туды там будні Девбая скідывае. Просто хацеў спачатку распавесці пра гэта ў падкасці, а потым вырашыў, што распавядаць пра Blue Sky зараз гэта тое ж самае, што распавядаць пра Skype. Лепшы файлаабменнік. Вось. Дзякую вялікі, да пабачэння.